Добрий день, шановне господарство. Я пропоную почекати ще трішечку, нам кажуть, що спозняється ще некілька чоловік. Хвилиночки 3 ми почекаємо, тоді почнемо. Добре? Сябры, всем привітання. Хочу сьогодні зладзіць стрим, сустрэўшы Паўла Северынца у горадзе Беластоке. Вот, будзе прамая трансляцыя, паглядзім, што там будзе з гукам, што там будзе, ну, з гукам галоўнае. Вось там уже ходзіць Гарэльскі. Вось ён зараз, я гляджу, вельмі часта з'яўляецца разам з Паўлам. Цікава. Ось я падрыхтаваў там Павлу пару пытанняў, не ведаю, ці дам рады яму задаць, ці не. Паглядзім. Сёння ва Вроцлаве, так, вам паказаць Вроцлав. Я тут сяджу ў скверыке. Вось каля галерэі дамініканскай. Учора ліў дождж. Я сёння прыехаў, рабіў аўдыёкніжку Пясецкага Сергея. Ось тут нейкі помнік. Ось там у зале з камерай. Ну, можна так сказаць, корэспандент народнага рэпарцёра. Ось у Белым Стоке, ну, прикольно. Ну, я хочу паглядзець, каб гэта засталося ў інтэрнэце, і гэта такі самае чоткае, што гэта ў правым эфіры. Добрый день, шановне господарство. Вельмі рады вітаць вас усіх. Вялікі дзякуй усім, хто прыйшоў. Асабліва рады бачыць тых людзей, каго ведаў да 2020 года, але таксама і паклон прывітання тым, хто далучыўся да нас пасля 20-го. З тымі, хто быў да 20-го года, у меня вельмі цікавая гісторыя. Я ў сацыяльных сетках шукаю горад, у які еду з прэзентацыі, пачынаю пісаць і бачу, што ёсць паведамленні 2018 з Курапатаў, напрыклад, 2019 з акцыю за незалежнасць і, конечно, 2020. Абрываецца ўсё вельмі цікавым месцы, потым прабел і запрашаю вас на прэзентацыю ў Беласток. Так вось, хочу перад тым, як пачаць нашу прэзентацыю, зрабіць невялікую пераклічку. Я так разумею, што тут в асноўным беларусы. Ёсць тыя беларусы, якія нарадзіліся і жылі вось тут на Падляшшы. Калі ласка, калі такія беларусы тут ёсць, калі ласка, падыміце руку. Колькі вас? 3 чалавекі, бачым, дзякуй. Ёсць беларусы з Гомельшчыны. Гомельскі клан, класна, 5 рук я бачу, дзякуй. Ёсць беларусы з Магілёўшчыны. Так, сам не менш, так само 5 рук бачу. Ёсць беларусы з Віцебшчыны. І такія 3 чалавекі, так, палачане шансы. Ёсць так само. Так, может быть, ёсць те, хто з Меншчыны, не з Менску, але з Меншчыны. 1, 2. Так, Меншчына дала мало беластоцкой диаспоры людей. Берастейщина. Раз, Холодня потом. Раз, два, 3. Дякуй, 3 з Берастейщины. Так, ну і засталася у нас натуральна Гародня. Перед тем, як викликать Городню, я вам скажу, что мне все казали, едешь в Белосток, ну там городенская мафия, там городенцы. Кольки у нас городенцев? О, ну вот это я бачу, так, это бачу я справа. О, слушайте, больше тузина людей. Судовно, тут сапраўды городенцы. Вот Жихаров мегаполиса, Менску, тягне до Варшавы. В Варшаве у нас была презентация, 120 человек. Починаем поднимать так само руки, кто с якой области народился. Мало людей. Менск. Вся Варшава, Минчуки. Ну, а Белосток это шмат, чем городец. Дорогие сябры, сегодня мы проведем сустрэчу. Менску. Забылись. Менску. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Так само сур'ёзна, конкуренцию городянцам складається. Была. Менск, да, Менск, як я забывся, это потому что згадував Варшаву. Добре, дорогі сябри, зараз я хочу дати слово некальким шановним гостям, які тут присутнічають. Людям, які зробили вельмі шмат не тільки для білорусів Білосточчини, але і для Білорусі, але і для білорусів усього світу. Після гэтага я постараюся коротко розказати своє ураження, як я вийшов з турми, опинився тут і що я побачив. Для ваших питань. Так? Після гэтага я постараюся провести презентацію книги «Музей Святое», яка у мене за спиною. Це перша книга моя, яка вийшла після турми. Агулом 14-та, але після турми перша. І після гэтага зробимо таку невелику автограф-сесію, щоб можна буде підписати книжки. Книжки ось тут, подарення Ольга на варці книжок есть. І після автограф-сесії ми проведемо особливу зустрічу з сябрами білоруської християнської демократи, які, я ведаю, прийшли на сьогоднішню зустрічу. Гэта буде меркуючи по всім каля 18 години. Застануться тільки тверді християнські демократи, які можуть виконати 2 години говорильні, говорящої голови, значить, підписування книжок, тому що християнські демократи справа не роблять. Ну, а тепер, господарство, почнемо нашу зустрічу з виступу чоловіка, якого зовуть просто патріархом білоруського руху на Білосточчині, засновника керівника радіо «Рація» Євгена Баби. Євген Баба, будь ласка. Дякую, Павлю, за твоє у патріархи, то вже і до тебе чи до мене. Я хочу сказать, что с этим взрослым то есть так, bo niezauważna przyszło, że все в этом году пишут, Павла Северинца, ему 50 годов в этом году. Nauczy, to że trzeba перед тобой, ну, там вырая годы, чи ідеш у бок літератури, чи у бок політики, то це питання, які, я думаю, многі на це відкажуть. Але хочу сказати, що коли я познайомився виногіда з Павлом Северинцем у Мінську у 90-х годах, коли він почав діяти у Білоруському народному фронті і у тим, мене одна реч, по-перше, 3 речі мені вражені. По-перше, ягоная адукація геолога. Для мене це було, ведаєте, щось невероятне. Бо я своїми мозгами на уроках географії, то, що називалося там елементи геології, це було для мене саме страшне, що я мог вивчати. Я уявіть собі, 100 тисяч горів гора вилазила. Якого хера я на 100 тисяч горів вилазить і не вилазила. Для мене це було речі невероятне. І коли хтось ще називав себе геологом, назвав, як його, то я просто думаю, а як він це все вивчив, як запам'ятав такі справи, як у той геології. По-друге, це було перше, що пам'ять його мусить бути вельми добра, як студувати геологію. По-друге, mnie uraziła rzecz, kiedy to 90-te, a się narakali, że Białoruś bez Rosji nie wytrzymaje, że usiąść ta wschodnia która istnieć nie będzie, że to nie może być nijakich dumków про niejką własną gospodarkę. A czytając właśnie nawita teksty Pawła Siewerynca, i on mnie dawał nadzieję, że może płaczeć, i on pisał, każe, u nas tylko naturalnych bogactw, trzeba dokopаться do tych bogactw, trzeba dojść do tych bogactw. To było dla mnie, odmówił, choć młody ja wierać, a nie jak stary ja narakаюсь. Ja tak samo zajrzał się do młodych, już nie, ale wielu mają nadelej, że twoja Mara, zdzieśnica, jak prawdopodobieństwa Hareckich, niektórzy wierzyli, mianowicie u Białoruś, jaka sama na siebie potrafi znaleźć miejsce i swoje bogactwa maje,
nie tylko z tranzytu, ale i z naturalnych bogactw. No i za tym, to już w ogóle było, bo my już byli troszkę starejsi period, no mnie podobało się już wtedy dziedzictwa, mianowicie lidera młodego frontu. Думаю, jaka to dobra idea. Kolki młodych białoruskich par uzniknie na tym. Bo wiecie, dla nas tu było 103, to był wielmi ważny moment. Czyli my, jak mogli w swoim białoruskim miejscowoju żenicy i tym podobne, to my prydumali mianowicie rejdy studenckie, basowiszcza, barwuńską wosień. To było wszędzie dla tego, jak chłopcy z dziewczatami znajomili się i teraz już się żeśmy razem. To jeden z ważnych elementów demograficznych naszego istnienia i wyżywania tutaj. Tak, to elementy i kaliwość na DJ-ka była małego frontu, to mówił, wsio, buduć małode siemi, małode Białorusy, małode dzieci buduć. Думаю, значит, sprawa nie haśnie. I właśnie przydał się temu mianowicie jak Paweł, to tak spontánna i organiczna. I sionia czytają, gdzież te same już wielkie mastodonty białoruskiego z ruchu na migracji, a się jedni przyznają, a co wyszli spod ruki Pawła. Ja думаю, że teraz Paweł pora wziąć jakiś aparatach znowu i znowu kierować nimi. Więc niczego nie będzie. Kiedy nie ma cara, nie ma aparatku, nie ma Pawła, nie ma aparatku. Tak że absolutnie mają nadzieję, że tutaj te rzeczy odbędą. Ja w takiej formie żartownej, ale mnie zdaje się, aby zakończyć, to Paweł, kiedy zawsze, jak my znajomy się był, dla jego i jak ty zabrał kto, odkul i ośpitacie. To ja хочу сказать, kto jest stronik białostoczny. Dla mnie mianowicie Białoruś bezmierzna i jedyna. I wszyscy Białorusy, jakie narodzili się i w Mogilewie, i w Homeli, i na Białostoczynie, to tylko sprawa mierzy i dzierki w głowie. Kiedy ktoś ma dzierki w głowie, to nie będzie wiedzieć, gdzie to jest. A kiedy my mamy głowę odkrytą już, jak i mierzu sobie odkrywają. I dla nas było samym ważnym, Какая Беларусь наша была духовная, одиная, неподелимая и наша вартая нашей будущей. И я просто верю, что ты никогда не обминал Белосточины, завсёды памятал про Белосточину, и завсёды верил, что и ведал, что мы створяем один великий русский народ, який свое место занял уже в истории и займет. И я верю, что твое знакомство с биологией доведзе до того, ты разумеешь, что процессы трываюць доўга. Ты есть падрыхтаваны на доўгае змаганне за беларускія незалежніцкія працэсы. Дзякую. Ён сказал чистую правду относно диджейских курсов. Свою жонку Волю я знайшов менавіта на диджейских курсах. Курсы диджея адраджэння. Цяпер, вот яна сёння зранку поехала адсюль у Познань, там з'езд каталікоў. Она удзельнічае ў ім, вяртаецца сюды, она пабудзе ў Беластоку уже другі раз. Вось, і уже в недзелю мы едем на Вільню. Великий дякую так само за згадку про 50. Пакуль яшчэ мне нема 50, але калі ідзе гаворка, які бок у палітыку альбо ў кнігі, 50, ну я кажу так, 50 на 50. Добра, і цяпер я хочу даць слова дзяўчыне, якой вось мы з жонкай просто захапляемся. Мы заўсёды глядзім відэа, мы заўсёды глядзім касцюмаваныя шэсці, спевы, самая артыстычная беларуска Катерина Водоносова. Добрый день. Я, мне написал Павел, и здравствуйте, не могла бы я сказать несколько слов, мне стало трошки неловко, потому что як зробити так, коли ти кажеш слово, я більше звичайно не веду, пісеньки співаєш, щось таке показує. А коли говориш, то треба зробити так, щоб твоя промова не була подобна на тост. Ось у такой ситуации, ну ось, как я одночасово и хвалила Павла, и как не хотелось при этом еще протягнуть далее к этой сердяции. И я вирішила, что почну с такого как автор, верите, я на самом деле злый, циничный, кепский человек.
І ў маім жыцці вельмі мала некіх таких людзей, якіх я, вось такая цынічная і злая, могу назваць маральным аўтарытэтам. І калі з'яўляюцца падобнага кшталту людзі, мне заўсёды становіцца вельмі радасна, значыць, яшчэ не шчасціла я сваёй чорнай душой канчаткова. І тут, насамрэч, удвая больш радасна, таму што я шчыра захапляюся не толькі Паўлам, але і ўсёй гэтай сям'ёй. Это не адзіная зорка на небасхіле Беларусі, а гэта цэлая. Потому что мне падаецца, что это огромный скарб. Ввогуле, гэтая сям'я, гэтыя людзі, тое, што яны робяць, тое, як яны нясуць Беларусь у сэрцы, нашу гісторыю, нашу культуру. Это варта проста павагі, пашаны і вялікай радасці з нашага боку. А яшчэ я хацела яшчэ одну гісторыю расказаць. Апошняя кніжка, якую я прачытала ў Беларусі перад тым, як мы з'ехалі, была першая частка Беларусаліма. Вось, я ее прочитала, и мы одразу поехали. Поехали праз Киев, потым у Киев, потым у Польшу. І потым кніжку канфіскавалі ўжо, калі да моей мамы прыйшлі, але вось непарыўна звязаныя у мяне, у маёй свядомасці, гэтыя успаміны пра Беларусь, тую, якую я пакінула, і Беларусалім. Я спадзяюся, калі-небудзь я прачытаю другую частку. Обов'язково. За мной, книжка за мной. И третья еще. Добре. І наприкінці я яшчэ одну такую маленькую гісторыю хотела рассказать. Калісьці ў жніўні 2020 года, калі яшчэ можна было пісаць лісты, калі яны яшчэ часам даходзілі, гэта была огромністая радасць для нас. Напэўна, ніводны ліст да вас, Павел, не дайшоў, хутчэй за ўсё. Я ведаю, што дайшоў ліст да Максіма Знака, я ведаю, што дайшоў ліст да Алеся Пушкіна. Потым людзі іншыя, да каго дайшоў ягоны адказ, яны мне пісалі, што ён у лісце ўзгадваў мой ліст. Я вельмі люблю гісторыю, люблю каліграфію, і кожны свой ліст, каб нейкім чынам выразіць гэтую праву, не ведаю, прыгожага, чагосьці такога светлага у суцэльнай цемры, якая нас тады апанавала. Я пісала лісты рознымі шрыфтамі, прыгожанькімі, там, караліўскі лівуску, напрыклад, або там якая-нибудь, ратонда датычная. І было два чалавекі, якім я пісала лісты адным адмысловым шрыфтам. Гэта быў Максім Знак, гэта быў Павел Севярынец. А шрифт называўся «Белая лоза» і называецца. Гэта такі від рукапіснага шрифта, які быў вельмі распаўсюджаны на тэрыторыі Еўропы і Беларусі таксама. У 16 стагоддзі, часы адраджэння, эпоха рэфармацыі, залаты век Беларусі, і гэты шрифт, ён вельмі, дарэчы, Францішак Скарына ў сваіх інкунабулах выкарыстоўваў таксама шрифт «Белая лоза». І мне падаецца, што гэта вельмі такая невідавочная, але добрая метафора таго, якім чынам я уяўляю вас. Гэта такая лоза, гэта такое дрэва, якое расце на каменях пад нейкім злым сонцам, яго могуць атачаць холодныя нейкія ночы, маразы, але гэтая лоза, яна ўсё роўна прарастае, яна ўсё роўна белага колеру, на ёй растуць гронкі вінаграда, і гэта, мне падаецца, дае вельмі добрую надзею. І вось, і завяршыць я хачу вершам, які быў акурат у вашым лісце. Але, напэўна, вы яго не ведаеце. Ён караценькі. Ты ведаеш, аднойчы будзе ўсё. Пяшчотныя чыстыя світанні, высокі бераг, вымыты расой, і сонца, сімвалы сударавання. Без важкіх валін ветру на плячах нас будзе песціць, абдымаць, цешыць. А мы, як дзеці, распачнем свой шлях у край жывых, нерастраляных вершаў. Ну верно, што жах не нерк, і на крыві бялюткай ружай расце надзея. Адзінае — жыві.
Прошу, живи. Нехай душа ніколи не зрадіє. Дякую. Ой, дорогі сябри, так, я згадав і про листи, і про Володарку спробував згадати, здається, не дійшов листи, листи не типовые, не пропускали, а после 2021 года только от родных. Заставились листи, остальные знищали просто целыми пакунками. Ну, а зараз я хотел бы дать слово знакомитому городенцу, человеку, городенщину хіба более за всіх, вернику, складальнику эпичного белорусского календаря, где позначены все даты, все самые значные и важные даты за 366 дней белорусского годового кругобегу, Владимир Хельманович. Потому что мы можем летать с одним из лидеров нашего сучасного белорусского национального движения, наоборот, я иллюструю всю сутности деяния Павла Северинца, які годы довел всем белорусам, як треба змагатися в Беларуси. Сегодня мне уже получилось познакомиться с этой книжкой. Эта книжка важкая цагліна, блок наша национальная адраджэння. Потому что яна про любовь, увогуле, пераважная большая кніг, яны про любовь. Павел Северинец змагаецца. Эта книжка про любовь до своего, про любовь до Бога, про любовь до человека. И змагання за свое, и оно заўсёды больше эффективное, больше никого и плённое. Может быть, оно растянуто в часе. Але коли мы злуемся, коли мы видим, мы тем самым силкуем наших ворогов и снижаем в значной ступени свой духовный потенциал, свой светогляд. Коли мы любим найперш свое и змагаемся за это свое, мы живем наше национальное адраджэнне. Зараз сапраўды переживаем нешта тут трэцяга потоку, ось, але все минае, и гэта таксама меняет, сказано в одной книзе. Счастливые вы, коли вас крылья и расследуют. Павел Северинец ведал этого счастья. Горкага, можно сказать, мало кто с белорусом. Может быть, Микола Статкевич, Павел Северинец, не ведаю, кого еще можно улучшить. И я зычу широко все свое дальнейшее, остатнее жыццё, где он был на воле. И он дзеяў менавіта таким моральным рэчышчам. И то, что он сам сказал, что администрация и его выдавецкая, авторская праца, как литератора, человека с глубоким таким христианским светоглядом, что еще раз эта книжка очень нас переконывает, але и политика, потому что сегодня запотребованные политики, не только для Беларуси, але во всем свете, менавіта такого шталту, як Павел Северинец. Тому зичу йому творчих, політичних, особистих, сябровських поспіхів, пльону життєвого. І прошу сьогодні підтримати автора велику набиттям книжок, тому що це справді важка така цаглина в скарбонку нашего национального видавецтва, такой духовой, я бы сказал, литературы, где иллюстрована любовь. Павел Северинец — это человек, якого любить в Мінську, у Полоцку, у Городні, у Вітебську, у тих інших різних городах і містечках, які ілюстровані в тим ліку і в цій книзі. І сьогоднішнього дня інший чоловік, такий, можна сказати, гоноровий сябра Белостока. Поэтому давайте привітаємо його ще раз. Дякую, Владимир. Что ж, коротко расповеду про то, что я убачив, коли черговий раз вийшов з тюрми. Уже у мене не перший раз, після кожного виходу я порівновую, що було до того, стараюся зрозуміти зміни, які відбулися. Я вам скажу, що цей виход, який був у 2025 році,
у снежні минулого года був для мене шоком, причому шоком у доброму сенсі цього слова. Я убачив, наскільки виросли білоруси після 2020 року. Многие там тримали меня за рукав, казали, Паша, послухай, ні, то, що ти бачиш, це упадок, це депресія. Я кажу, ні, слухайте, не є чим порівнювати. То, що було в 2019 і то, що зараз є, це дві величезні різниці. Конечно, в 2020 году была вспышка, выбух, это просто была каска и мроя. Але такие вспышки осветляют нам шлях на десятигодие, а может быть и на стагодие. И для того, как дойти до образу Беларуси, який успыхнул у нас у 2020, нам, может быть, потребуется еще колькі годов. Дай Бог, как мне десятигодие. Я сподіваюся, что это можно будет сделать хутко. Самое главное, как были готовы мы. Я думал себе так, я виходжу, напевно, опинуся в Варшаві чи у Вільні, потім там 3 дні мене там поводять за ручку, скажуть, де що там є, і далі вже сам треба випливати. Треба уладковуватися, треба дбати і про обновлення книжок, бо я жив з книжок до 2019 року, обновляти видавництво, перетягнути сім'ю. Коли я вийшов, мене вітання почали носити на руках. І це зробили з тими людьми, які вийшли з групи депортованих, я бачив. Десятки организаций солидарности, десятки, сотни людей подходят, обнимают, кажут, чем допомогти. Бесплатная медицина. Разумеется, для меня это просто был космос. Все было за свое, и все было, я кажу, сам. Зараз шмат для кого, кто вышел, это справді просто чудо. Я розумію, що це для політв'язнів. Я розумію, що многие, хто вимушений був з'їхати з Білорусі, це розуміють, тому що формально у них немає штампу паспорта, що вони екстремісти. Але вони потерпіли не менше. Многие з них втратили і квартири, многие з них втратили совість з родними. Це страшна історія. Але солідарність, узровень солідарності, який я бачу у 25-му році, це нечто небывалое на моїй пам'яті. А повірте, 3 десятки років з гаком я у руху і маю з чим порівнювати. Затим я убачив класний професіоналізм, майстерство у тих людей, які з'їхали з Білорусі, які залишилися у Білорусі. Білорусі вельми піднялися у плані відказності, у плані, як зараз прийнято казати, компетенцію, у плані уміння. Раніше, так робили, нечто так, проживемо, як зробимо. Зараз рить. Зараз я бачу, що многі білоруси просто риють землю, тут, там. Каб вижити, магчыма, але Господь Бог часто веде іншими розними шляхами. Я до гэтага зараз ще вернуся. Так вось, гэта таксама вызваленне беларускай энергії. Гэта таксама тая праца, якую мы робім над сабой як нацыя. Таму што, ведаеце, я задаю сабе пытанне і ў турме, і калі выходжу з турмы. Для чаго? Для чаго я потрапіў у турму? Я разумею, што нічого випадкового нема. Ні секундочки майго жыцця випадковых нема. Бог для чагосьці гэта дае. У маім жыцці это звычайна такая подкачка. Это тренировка перед вырашальным рухом. Пасля першай сваёй турмы мы разгарнули Малады фронт. Пасля другой турмы беларускую хрысціянскую дэмакратыю. Пасля трэцяй я знайшоў жоначку, стварыў сям'ю і напісаў галоўную кнігу «Беларусалім», про які згадывала Кацярына. И зараз у меня была самая долгая тренировка. 5,5 годов. Это столько ж у сумме, сколько у меня было до этого. Это значит, что Бог хочет, как я добро прокачался перед апошнім рывком, який буде цяпер. Это будет не просто ассимиляция в его развязи. Это будет не просто наладживание своего життя. Я, мовляв, отгроб своего гора, и я хочу зараз атрымаць асалоду от життя. Нет. Это будет рывок до перамоги у Беларуси. Мы марим вернуться у Беларусь не просто так, а с перамогой. И я вітаю в першую чергу тих людей, які гарать гэтых ідей. Мне могут сказать, Паша, в миграции перамога не робится. Не можно ствараць політичные партии, політичные силы, які перамогли в Беларуси. Хвилиночку. У 1918 году 3 белорусы з Вільні приехали в Менск, они пересекли фронт, нават не просто межу, а целый фронт, тогда и шла война. Они приехали в Менск, Ластовский и браты Луцкевичи, и они намовили белорусов обвестить незалежность. Принамсі, они жили у Вільні по той бок и деяли, и ковали перемогу за фронтом. Фронт был за Менск.
Фронт быў ужо за Менскам, яны прыехалі і яны намовілі беларусаў абвесціць незалежнасць. Это факт. Значит, праз 70 гадоў Беларускі народны фронт не можна было правесці нават з'езду Беларускага народнага фронта у БССР. Вільня дала такую магчымасць. Зноў беларусы сустракаюцца ў Вільні, вяртаюцца ў Беларусь і пераварочваюць сітуацыю. Беларускі народны фронт узначаліў тую хвалю адраджэння, якая прывяла да пелчаром белага сцягу над домам ураду, да колькіх гадоў адраджэння, да таго, што ў нас нарэшце незалежная дзяржава. Не проста праект, як у выпадку з БНР, а менавіта дзяржава з усімі атрыбутамі. Тая дзяржава, якую зараз Масква і Лукашенко спрабуюць дабіць і знішчыць, але яна да гэтага часу ёсць. Так вось, гэта зрабілі людзі, якія за мяжой марылі, гарэлі, якія гэта кожны дзень рабілі. І гэта сапраўды была сіла, якую мы можам выхаваць тут. Нехай мне ніхто не скажа, што ну колькі нас тут, вот актыўных беларусаў, паглядзіце. Сябры, па веры вашай будзе вам. Будьце рэалістамі, патрабуйце немагчымага. Кожны ў сваім жыцці можа зрабіць столькі, што скаланецца гэты рэжым. Один чалавек, паглядзіце на волатаў Беларушчыны за 1000 гадоў, один чалавек здольны быў перавярнуць эпоху проста. Здзейсніць такі пераварот, які пасля гукаецца ў стагоддзя. І я думаю, зараз час для такіх людзей, зараз час для такіх камандаў. І сярод вас тут прысутных сядзяць людзі, якія падымалі і падымаюць цэлыя краіны на дзень волі. Сядзяць тыя людзі, якія натхняюць пакаленні. Это не пустыя словы, тут многія з вас могуць назваць по імёнах, я просто боюся пакрыўдзіць, таму што назову аднаго, другого, трэцяга, іх дзесяткі зараз у Беластоку, іх тысячы па ўсім свеце такіх людзей. І як усякія беларусы, яны сціплыя, яны сябе не рэкламуюць, яны рыюць, робяць это гукнецца в пакаленнях у стагоддзях, але ўрэшце-рэшт на гэтых плечах будзе стаяць беларуская нацыя. Я веру ў тое, што такое пакаленне зараз расце. Я веру ў тое, што мы зараз, калі здольныя будзем падрыхтавацца, можам яшчэ пры нашым жыцці убачыць свае мары ў Беларусі. Веру ў гэта і ў першую чаргу веру ў тое, што Беларусь адродзіцца праз хрысціянскую веру і беларускую мову. У маім разуменні беларуская нацыянальная ідэя гэта Ісус Христос, які размаўляе па-беларуску. Это Бог, які можа ўсё і размаўляе па-беларуску. Христос размаўляе на ўсіх мовах свету, але з беларусамі ён размаўляе па-беларуску. І там, дзе ён ёсць, там, дзе ёсць царква, альбо касцёл, альбо малітоўны дом, і беларусы моляцца па-беларуску, там б'ецца сэрца. Не ўсе, можа быць, вераць у Бога, беларусы. Храм у кожным горадзе Беларусі, месца, знак, сімвал кожнага горада. І 1000 гадоў перамагалі якраз такі вераю і мовай. Я веру ў тое, што менавіта на скрыжаванні веры і мовы зараз будзе нараджацца новая Беларусь, новая беларуская нацыянальная ідэя. Што сказаць пра наш Лёгніков Паша? Ну вот ты гаворыш, а калі нарэшце там какие-то высокія словы, там спрабуеш натхніць, сабраць зноўку кагосьці, ну калі ўжо мы шмат чулі высокіх словаў, мы шмат чулі праектаў, што вось яшчэ крыху давайте збярэм на ролик, і мы тут, значит, пераможам зараз. Сябры, усё гэта робіцца спачатку ў нашых душах, все гэта спачатку выхоўваецца ў нас саміх, а пасля яно просто з імгненнай хуткасцю пашыраецца на тысячы і нават мільёны іншых людзей. Часам, я вам сведчу, падчас палітычнай працы, часам робіш просто вот егіпецкую работу, гадамі одно і тое ж. Там 10 чалавек падтрымалі, там 2 чалавекі сказалі дзякуй. А бывае час, калі робіш абсалютна тое ж самае, цаля у цалю. І раптам падымаюцца тысячы, дзесяткі тысячаў, мільёны. Вось гэта бывае. І такі час прыйдзе. Нам трэба да яго падрыхтавацца. Бог абавязкова дасць нам Беларусь, калі мы будзем гатовыя ўзяць адказнасць за яе. Урэшце узнікае пытанне, як мы, беларусы, гатовыя зараз? Наколькі? Я сам сабе кажу, вылічваю прыблізна адсоткаў на 78. Чаго не хапае больш за ўсё? Думаю, што не хапае больш за ўсё нам адзінства. Мы яшчэ не ўсе разумеем. Альбо мы будзем разам, альбо нас не будзе. Мы думаем у нашым інфармацыйным пузыры, што ёсць такія розныя рэчы, якія не могуць яднаць там Пазняка і Ціхановскую, і значыць это бездань велізарнага памеру. Да мяне прыязджаюць людзі з Беларусі цішком і
и просто просят слезы на очах. Паша, мы стоим на коленях, калі ласка, не робите нам болюче, не сваритесь вы за межой. Я поделюсь с вами, когда вы не верите у эмоции, я поделюсь с вами фактами. У меня есть Facebook, які читают там, каждый пост читают там от 5 до 30 тысяч человек. И самые прочитанные с Беларуси посты, их не лайкают, потому что люди в Беларуси, так, а самые читанные мои посты, там, где говорка про одинство. Нават нехорошие посты про мимими, ведаете, с семьей, там, где 10 пригожа, книжки, верши. Нет, это верши, это посты, где говорка про одинство. Белорусы это народ сгоды. И это не просто так. Это не тому, что мы бульбочку едим и такие рахманы. Это тому, что мы выжили только дякуючи тому, что здольные были знаходить порозумение один з одним. Видите, як поміж собой сварились Ластовский и Лускевич? Это просто был некий кошмар. Они обзывали один одного там бандитами и мафиарами. Зараз это герои белорусской истории стоять поплеч. И поверьте, такая же ситуация будет далее. Тихановская, Зеноном, Златушкой, Статкевичем. Это люди, которые могут один одному зараз, так сказать, нанести рану новачок усяго народа, але потім яны разом і поплеч будуть стоять у беларускай гісторыі. І на іх плечах буде стоять наступное поколение. Вось про гэта нам трэба памятаць, гэта нам трэба разумець, потому что інакш, паўтарую яшчэ раз, альбомы будем разом, альбо нас не будзе. Нас у свеце бачаць, дзякуючы немногім людям, якія там працуюць. И дякуючи Тихановской, и дякуючи Латушку, и, конечно, дякуючи Зінову Позняку, и, конечно, дякуючи Миколу Статкевичу. Я могу это прозвище еще раз повторить и сказать, когда я гляжу на этих людей, у меня гонор у сердце, что я белорус. Наша земля народжает таких людей. И в истории это будет отзначено. Хотя разные погляды, еще раз скажу, там разные просто могут быть абсолютно ставлены там, для кожного особиста, и по праці. И я не кажу, что у них во всех все чудовно, але это белорусы, які отвоевали свою жизнь. Это треба ценить. И кожного человека треба ценить как раз праз гэта. Когда мы будем любить белорусов и любить их более, чем самих себе, любить их более, чем свои там переконания навык, вот любить белорусов, это будет означать любить Беларусь. Ну и, дорогие сябры, следом за гэтым, как просто замацаваць, я прочитаю колькі вершаў з книги, это будет презентация, и надыдзе чарга для пытання. Добро? Эту книгу я писал у турме. Малюнки народились со слезов моего сына Франтишка. Однойчы атрымліваю лист, это было в Могилеве в 21 году, атрымліваю лист от Волечки, я начну приходить лист от Макрули. Там яны пишут, что вельмі расплакался Франтишек. Когда атрымала лист Волечка, ему листа не пришло. Ну, хлопец маленький, я писал ему привитание в листе до Воли, але бачите, уже зразумел. Так, дата ему не пишет. И я принял решение, что теперь каждый день я буду досылать ему по 3 малюнки, для того, чтобы я просто был с ним, чтобы он бачил, что тата с ним. Гэтыя малюнки Воля зрабила з іх паштоўкі. Гэтыя паштоўкі разышліся широко. Мне пасля до конца тэрміну приносили и сказали: Паша, погляди, что у нас есть. Гэтыя паштоўкі ператварились у календары. Волечка выдавала календары на кожны год 4 разы. Ну и врешті-решт гэтыя малюнки зауважили там, где трэба. Начальник оперотдела в Городне выкликал меня и сказал: так, что за непонятные люди там выставляют ваши рисунки из Гродно? Ни один рисунок больше не выйдет из тюрьмы. Все, можете писать, укладывать в конверты. Это был уже той, кто после Битиса. Это был уже купить. Значит, у всех эти малюнки, 71, які вышли за межи тюрьмы у этой книги. Некалькі малюнкаў не выйшлі, іх спынілі з лістамі, некалькі у мяне забралі на літаратуру. Выйшло, то есть оно собрано в этой книзе. Тут же былі і вершы. З вершамі было яшчэ складаней. Пасля першага вершу, які з'явіўся, ён трапіў у інтэрнэт. Мова любові, так, спецыяльная постанова, значит, ніякіх вершаў, нічога, толькі можна в трудовой путь, если вы захотите, Павел Константинович, в трудовом пути мы можем, но для этого вам треба будет войти в нашу редакцию. Конечно, я сказал дякую за гонор, я экстремист в такой положенной газете.
практиковаться не могу, конечно ж. И верши даводилося вучить на память. Было больше за 20 вершаў, якія ў шклове альбо у гародні рабіў. І кожны аўторак я паўтараў гэту 20-ку на память, каб не забыцца. Уявіць сабе 20 вершаў, кожны аўторак у мяне была такая подкачка і практыкаванне. Но я вам скажу, вельмі таким же самым чынам выносіў свае творы з турмы Маркса, напісаў больш за 140 хітоў, спеваў, пераклаў на беларускую мову сусветныя хіты і вынес іх з турмы таксама на память. В аўтобусе вот мы дзеліліся, там рассказывали адзін аднаму, калі ехалі з Украіны, з Чернігова, з нас вызвалі. Бессонные ночи попроходили межи, без документов, и вот мы с Максом сидим один одному, распавядаем то, что мы выучили на память. Так вот, тут, в этой книзе, 20 с знаком вершаў, и я прочитаю некоторые. Дети святла. Мы, белорусы, як дети, привыкли не памятать зла. Святлей за усіх на свете, бо мы, дети святла. Любим поболей пели, от ложеку до стола. А что вы еще хотели? Бо мы, дети святла. Любим ясные вочи и белозубый смех. Любим лен и молочку. Любим зимою снег. Любим бульбу и каши. Любим цукор и соль. Любим ворогов наших. Любим покуту и боль. Любим убуцлые фесты. Все святые календара. Любим, коли невеста у белым для алтара. Любим зянье арканом. Любим успышки погони. И как сеть на вагоне. Усё высветляется просто с повеличального шкла. Наше святло – это Господь. Белорусы, дети святла. Верш «Иисус Христос, иде по воде». Может быть, немногие из вас ведают, что у Беларусь Бог пришел по воде. Сапраўды. А у тыя часы, калі хрысціянства з'явілася ў Беларусі, менавіта рэкі былі шляхамі, былі дарогі, па якіх якраз такі з грэкаў і з варагаў да нас у Беларусь з двух бакоў, захаду і усходу, прыйшло хрысціянства. Так вот, Иисус Христос ідзе по воде у Беларусі. Иисус Христос ідзе по воде. Иисус Христос иде по воде, ледве кранае плынь. Божа, у радости и в беде ты мяне не покинь. Иисус пришел сюда по воде 1000 год тому. Пришел и людям сказал: «Ходим». Поверили ему. Иде по воде Иисус Христос сквозь звезд и городы. Как досягнуть одной чи небес, вынырнуть треба с воды. Праз бруд и душаў людских веры Христос иде по воде. Иде сквозь град, буры, вятры, иде и кличет, иде. Вода – основа рослин и людей. Вода омывает землю. Иисус Христос иде по воде и каже земли люблю. Краина крыніцаў, озеров и рек, стольки нема аніде. Прагне воды жыцця чалавек, приходить Бог по воде. Яна плыве от видна до видна у твоей и моей крыві. Днем Припять, Днепро, Двина, плыни Божьей любви. Вода троистая, як и Бог, вадкость, пар и лед. И Беларусь, случая трох, грозная веры народ. Дождь и туман, и мжа з окна, наш белорусский слез. Дорога на небо у кроплях одна, иде по воде Христос. Тому и гуде з грудей у людей пытание: а кто там иде? Нема у белорусов інших надей. Христос иде по воде. Богу потребный ты. Эх, Господи, духу мне бы, как бесам рубать хвосты. Богу
пости не треба. Богу потрібний ти. Хто замовлював молебни, усеночні, де пости? Богу, а брат, не потрібний. Богу потрібний ти. Де я ахвярую хлібом, де я спалю всі мости. Ахвяри Богу не треба. Богу потрібний ти. Реки, ніби дороги, пройду по воді, як святи. Не треба Богу так много. Богу потрібний ти. Здавалося, що тут такого? Ти зрозумій, ти, твоє не потрібно Богу. Богу потрібний ти. Хмуро глядиш у небо, ти внутрі пусти. Богу твоє не треба. Богу потрібний ти. І наприкінці мова любові. Гэты верш нарадзіўся на пілараме ў школе. Там 4 станкі гудуць ва ўсю моц, накатваем бярвенні. І як это не дзіўна, вось у гэтым рытме, в гэтым грукаце просто вот граняцца радкі. Беларуская мова любові ненавідзіць не ў нашай краіне. Бо сказана, у нашай мове пачынаецца ўсё з любві. Беларуская любові толькі сэрцам магчыма пачуць. Тут крыніцы бруяць у размове. І над кветкамі пчолы жуць. Беларуская мова любові. І каб бліжні без клопату жыў, мы і родным у шчасці адмовім, і сябе аддадзім на крыжы. Беларуская мова любові. Гэтай мовы у нас не адняць. Мы і храмы, і замкі адновім, каб маліцца, спяваць і кахаць. Беларуская мова любові. І калі ты яе збярог, нават у адзінюткім слове цябе ў вусны цалуе Бог. Беларуская мова любові. Хрысціянаў з усіх краёў. У самім Хрысце, як аснове, Беларусь ядная мова. Адгукаецца ў Менску і ў шклове. Не хлусі, не крадзі, не забі. Беларуская мова любові. Калі ты беларус, любі. Дякую, дорогие сябры. Гэтыя кніжкі можна будзе набыць тут, у спадарні Ольгі. Яшчэ раз паўтаруся, жыву з кніжак, стараюся, каб от зараз выдасці 7 кнігаў, які я думаў у турме. І тады, я спадзяюся, буду не толькі з адной кніжкай, але і з многімі, у тым ліку і з трэцім Беларусалімам, таму што завяршэнне рамана «Беларусалім» таксама было зроблена у турме. Яго давялося адсылаць усё, што вот зараз я маю, это адасланыя сваякам. Трэці «Беларусалім» я адсылаў пад выглядам фэнтэзі для Францішка. Я перарабіў галоўных герояў на гномаў і эльфаў, памяняў іх імёны на адпаведныя з валадара пярсцёнкаў і просто гнаў цэлы год, пакуль перадзел не прачухаў. Подозрительные у вас фэнтэзі, Павел Северин, Павел Константинович, подозрительные. І ўрэшце забанілі просто вось гэтыя фэнтэзі давялося вынаходзіць штосьці іншае. Тым не менш, дзякуй Богу, лісты гэтыя адфотаграфаваныя у мяне, вот зараз рыхтуем таксама да друку. Добра, дорогие сябры, зараз час на ваши пытанні, калі ласка, ёсць пытанні ці па этычнай дзейнасці, ці па кнізе. Прошу. Калі ласка. Так, Я маю питання, услухавшися у Парижі, у гэтым ще раз питаюся, як подійти з любов'ю до політики, бо те, що ви казали, про те, що ви всі кохаєте. Ну, розумієте, я не вірю, що кохання чоловіка до чоловіка, кохання чоловіка до мужчини, to znaczy, no już kochanie. A wy mnie skажете, jak my swoim sercem i rozumem w tej sytuacji zmieścić kochanie dla tej polityki i te już pomyłki polityczne, jakie jest, bo darowalność, ja wiem, że to jest chrześcijańska cecha, ale u politycy darować pomyłki, to znowu robić głupie. I temu, ja nie wiem, czy wy zmieścicie się w tej polityce, czy той крок ви зробите. Ви добре подумайте, як іщу політику,
то ваше пісанне, мабыць, трэба будзе закінуць, бо гэта несумяшчальнае. 50 на 50. Несумяшчальнае ў палітыцы. Дякую. Дякую, господа Євгена, дякую за добре питання. Ну, видите, я люблю такую белорусскую політику, якою вона повинна бути. А бути вона повинна, на мой погляд, взаємоповажливою, культурною, бо ми великий культурний народ, і вона повинна бути ефективною. Коли такое есть, ось это я вельми люблю. Спробую робити, але, ну, скажу одразу, все добре во мне от Бога, все благое от мене самого. Часом блытаюся под ногами у Господа, часом просто там замутняю прозрыстое, але ведаю, что моя задача это дать Богу выявиться в Беларуси, так чи иначе. И в первую чергу з любов'ю. Что тычить любові, вот часто мне кажуть, Паша, ты там с таким захоплением кажешь про тюрьму, у тебя ты творчая лаборатория, ты там обдумал то, обдумал это, открытия у тебя там христианские, тебе мусить подобається. Ось, скажу вам, ні в яким разі не подобається. Страшно, кепсько, туди не хочеться, але была у тым, что он отдал своего сына на разорвание, он отдал Христа на укрыжевание, как люди его забили. Это любовь. Нема любови больше, чем коли кто отдаст душу свою за сябров своих. І тому, я думаю, треба йти слідом за Господом, треба приймати свій криш, будуть рвати, будуть плявати, буде терновий вінець, приб'ють на тих же самих дошках, які ти облявав, коли був цесляром, без питання, це завжди було з християнами, так і буває, але гэта треба зробити, тому що дзеля гэтага ми з'явилися на гэты свет у такі час. Як у вас будуть використовувати? Ну, ведаеце, усё може бути. Дякую велике за питання. Питання шмат, і сапраўды паміж кроплями дождю часом буває тяжковато пройти. Але спробуй, так. Ну, у меня наступное питание, ось вы кажете про единство. Я хочу так доплатить, что единство может быть только на подставе идеи. Как бы, отдельной белорусской мовы, это повинно быть, и незалежной Беларуси. И они, как бы, мы не повинны объединоваться под лидером неким. Передусім ідея повинна йти, лідер вже другосна. А не всі сили, які зараз поставлені наверху, не мають декларації об единстві білоруської мови. Дякую, Андрусь. Дякую, Андруся. Андруся, я ведаю, як прийнято казати, Андруся, я ведаю ще от з таких, ось готовий з молодим фронтом, коли з Гомельським починав. Але зараз, ось, зараз. Господарство. Что тычить лидера? У меня часом пытаются, Паша, кто твой лидер? Семен Поздняк, Светлана Тихановская, насамрэч там Маша Колесникова. Дорогие сябры, мой лидер Иисус Христос. Это я для себя вырашил раз и назаўжды. Хто у гэты момент найбольш выяўляе яго ў сабе, за тым іду і кажу, вось тут Господ прайшоў. Калі гэта зяно, на минулой презентации в Варшаве мне выступал Зенон Поздняк и сказал вельми классное слово. Я просто захопляюсь этим человеком. Он 4 десятки годов веде народ. Разом с тем, когда Светлана Тихановская приезжает в Киев и робится белорусский прорыв, и во всем свете Беларусь становится в географичный фокус, я кажу Светлане, классная праца, Светлана молодчина, дипломатия добра. Сябры, про это можно спрачаться, про это можно казать, але реакция вельми добра бачная там у голосовалках в социальных сетках. Народ классное для Беларуси зроблено, вы бачите эту ухвалу. Вот я учился шукать и ловить 3 десятки годов, зараз что-ничто, вот я там бачу, далеко не все, конечно, или что-ничто бачу. Такие речи нам варто зауважать. Бачите, коли человек занимается политикой, он, это як кіроўца автомобиля, разумеете, добрый кіроўца автомобиля отчувая машину и от своего тела. И коли вы едете и отчуваете, что вот зараз можете зачепить там, я не знаю, бордюр, так, ну, спрактикованный кіроўца, он просто отчувает на уровне рефлекса. То же самое из народа. Коли мы говорим за весь народ, мы повинны цудоўна разуметь, вот есть некие габариты, мы повинны пройти. Семен Поздняк, например, это отчувая уникально. Это отчувая уникально. Тут просто нема питання. Учится гэта отчувать и Светлана Тихановская. Многие іншие политики, про кого я не сказал, или кого я, может быть, еще згадаю.
І спадарства кожному, хто хоче займатися і коментувати, от такого жадання відчувати білоруський народ як просто протяг свого тіла, як протяг себе, щоб вам було болюче за кожного білоруса, якого посадили в тюрму, за кожного білоруса, який опинився ось тут, без сроку до існування. От тоді це буде білоруський. Мне самому часом бывает, в сердце не вмещается. Столько попутал боль после 2020 года, часом здається, що просто розорве голову. Але мусимо істи далі, мусимо спробувати допомогти тим людям, які є тепер. Я буду казати на зустрічі білоруської християнської демократи про білоруських наставниць, які не можуть знайти себе у білоруській школі на Білосточі. Буду казати про те, що білоруські вірники православні не можуть знайти, наприклад, тут у Білостоку літургію на білоруській мові. Вона редка, вона буває там раз на год і два рази на год, хоча вона є. За це дякую. Але врешті, що всі ці речі так само треба будувати, тому що Ісус Христос, який розмовляє по-білоруськи, це наставниця, це і вірник, це і молодий чоловік, це і дальнобойщик, який мало ведає про Білорусь, но хотів би довідатися більше. Це всі ми. І осуджати їх, ці казати, що вони несвідомі за такий час. Ну що ж, добре, я осуджати це штовховувати не буду, може хтось зможе. Я постараюся этого человека за кожну силу. Може бути, коли мені вдасться, хоча б нескольких таким чином до Білорусі долучити, буду вчити свою місію виконувати. Хтось може лепей, я веду, що роблять лепей, так, роблять лепей, реально роблять лепей, запальні лепей, чим я. Я просто пляскую лапки, подобайки, чого раю вам. Дякую. Будет уже 5 годов, по 6 годов. На мой взгляд, может быть, начинается уже некая рефлексия. Я с вами сгоден. Импульс. Как бы дали оценку тим людям, які себе позначили як лідери цього протестного руху. І день даты, ну і що вони являються будущим. Дякую велике. Ну, тут вельми такое складанное питание, тому что мне доведется оценивать этих людей с отсутностью якби збоку і з турми. Там я бачу і ведаю не все. Максима там мене поправить, і може бути щось я не бачу. А мені здалося, що люди, які, от, ну, Божа воля була така, у той час просто стали на чолі протесту, вони відповідали тому часу. Вони відповідали тому часу. І може бути помилка цих людей була в тим, що вони засталіся у тим часі, думаючи, що гэта, ось эта вспышка, вона з ними назавжди. Я вельми люблю Сергія Тихановського, і він просто от, в 20-м году просто класно от, зробив те, що він зробив. Після оказалося, що це так, от він вийшов, і там почалися безконці питання. Але в той момент це був чоловік, який підняв Білорусь. В той момент це було класно. Бог знайшов цього чоловіка, як він тоді сказав. Світлана, пробачте, це просто попелушка, і вона справді нічого не тягне в політиці. Я пам'ятаю перші спроби наладити з нею контакт, я розумію, що там просто нічого немає, там просто є конфедерації, які так само не особливо шмат розбираються. Але те, що я бачу тепер, я чую білоруську мову, я бачу політичну аналітику, я бачу дипломатію по всім світі, я бачу, що ця жінка, вона льотає і їздить без конца, я би фізично так не змог, бо повірте, я бы не смог вот так вот эти перелеты без конца встречи на таком уровне, это колоссальная напруга. Разумеете? Не, слушайте, навіть за такую зарплату я б за $1 мільйон би, не здолел бы просто. Такие встречи, які я не могу. Я нас могла. Дикось господарства варто ценить то, что зробили, то что теперь. Маша Колесникова, ну слухайте, это просто была пригожость в 20-м году. Теперь, на жаль, вот, ну на жаль, вона працює, ну, абсолютно не у той, якби, тональності, яку вона взяла у 20-му році. Вона вийшла на хвалі змагання з режимом, люди в її повірили, люди в її вклалися. Ну, казати зараз, що якби, ну, треба розмовляти, домовлятися, і можна з ким домовлятися, є з ким домовлятися, ну, на мой погляд, це помилка. Це помилка і особиста. Я-то є ведущий по молодим фронті по тих самих курсах диджея одрадження. Вона їх скончила, була одна з переможців і взяла. І зараз мені шкода, що вона вот так говорить. Мені шкода, що вона не розмовляє на людях переважно по-білоруську. Мені шкода, що вона дає мало інтерв'ю білоруським СМІ. Я стараюся до її це донести. Рухаємося і відчинимо.
Кажите гучнее, коль ласка. А ты ту от политики вернуся такого. Так. Добра відбулося на Грема, який був давно Франкліна Грема. Так. заяви і так далі. А що зараз є з Єсені, в Білорусі, Что я могу сказать? Антибелорусская и антихристианская сутность режиму Лукашенко ясная у всех. Мы это бачили с самого початку. И православный атеизм, и все остальное. Лукашенко разбурал церквы так само с самого початку. Белорусы будовали церквы, Лукашенко их разбурал. И он это будет робить. С Москвой он это робит еще худше. Уніатська церква для них это просто смерть. Потому что они разумеют, что это Иисус Христос, и размовляют по-белорусски у чистым выгляде. Это белорусскомовная церковь. Что тычет Франклина Грэма, Франклин Грэм приехал, сказал комплиментарные слова да Лукашенко, сказал те слова, які обурили и нават образили многих белорусов, сказал и поехал. И он узял на себе, я не верю, щиро або не щиро, и он узял на себе увесь бруд. Але белорусам застался фест, в яким удзельнічалі десятки тысяч людей. Засталося натхнение и спевы по-белоруску. Я первый раз у житті бачив столько белорусов, які спевали по-белорусски духовные гимны и прославляли Бога. Это было круто. Мы с Жонкой плакали, мы просто глядели, слухали землю батьков, глядели, что хор 1300 человек, нават коли фестиваль скончился, разошлись все, нема уже там фактичный оркестр не играет. А люди сами акапелла почали спевать землю батьков. Это просто выдох с глубины души, это просто народ. Вот это, поверьте, молитвы за Лукашенко и Путина, когда там были некие церемониальные слова сказанные, вот Господь, я думаю, их просто пропустил мимо ушей. А почув он той стоган, молитву про себе, якої эти люди молились, а там уся Чижовка арена стояла и молилась, как худшей скончилось это тиранство, как вышли люди на свободу. Ось это был могутный рух. Зенон Поздняк это почув просто. Тому, да, Грэм у минусе, Беларусь у плюсе. Далеко не все, мне кто прислал. Дальше, когда там были КДБшники, то яны, я думаю, им так само не кепска почуть слово про покаяние, про Бога, потому что им это смотреть нельзя. Хай учатся. Да. Пробачте, ласка, А что, как у вас? Я пропал питання, Ігор Мішкевич, я часом виконую за порядки партії ДНР, згадую про ДНР, Березняка згадував. 33 годи, як заснувана партія ДНР, такий самий день у Білорусі була заснована наша партія, прийшла производство, многое, також правда, що спадщину партії ДНР, що ми ще бачимо наші потрібні ідеали живуть у своєму житті, вони знайшли місце поруч з усім тим важливим, що ти сьогодні ще промовляв. Я хотів запитатися, но тим не менш, ми живемо на визнанні Президента. У нас в Фейсбуці, де ми знаходимося, в це місце, яке ми, може, я кожен раз прийшов сюди, як зустрітися з людьми просто для оптимальних білоруських культурних, на жаль, немає. Є шмат ініціатив культурних, важливих, Ірина Володимирова, Марис просто створити клуб історичний. І я думаю, що тут присутний шмат хто так само має такі надії, сподівання і робить щось, що може. Проєкт фронту знайти тяжко. Гроші – це проблема, яка кожен раз ми натикаємося на нема, бюджету менше, ніхто про вас більше так не дбає, ви вже там як-нибудь самі. Ну, ось, як вам за цим порадити? Тому що, ну, ти ось бачиш себе як політика, який збирається забезпечити не тільки духовно. Можеш ти як сьогодні в своєму статусі допомогти, наприклад, щоб ти вернувся в розгод, раніше на цю працовку і мог спокійно поглядати в очі нашим мужчинам, які тримають цю працовку з тобою, з Тихановською, з Латушком, як тут було білоруське життя. Що можна з цього зробити? Скажи, будь ласка, Павло. Дякую велике. Найперш треба нам, самим білорусам, дбати про те, що треба нам. За нас це ніхто комиссию и казать, дайте на белорусскую культуру, дайте на белорусские прицовки, но поверьте, это будет и подходить. В реальности только тогда, когда мы, наш бизнес, мы особисто сможем это
підтримується, воно буде працювати. Я за свого боку готовий дати обв'язки, у мене доволі велика аудиторія, згадати про це так само і в ближайшем своїм випуску YouTube каналу, поширити на ту аудиторію, як люди змогли оперувати, підтримати хаб «Нова земля». Так що господарство... 25 сертифікат. Ви розшарили пам'яті, що прес Так. 25 сертифікат розшарили. Скільки ви собрали публіку? Ну, это же мизер в поравнании с 50 участків можна собрати. В Варшаві може бути, я не скажу, що у Вільні, наприклад, ми закрили все. Тобто тут так само треба розуміти, що, да, що тут є речі, які ми не зможемо перескочити про себе, там один чоловік ці два не змог зробити. 10 вот 10 опинион-мейкеров, но мне доводилось, я керівник оргкомітету Дня волі, звертатися до всіх знакомих. Не буду прозвище вам казати, це все будуть відоме прозвище. Підтримайте, коли ласка, ну розшарте, коли можна, помістити. Ну, заняті люди, я розумію. Я розумію, що некоторые там, може бути, лічать, це не першочергові потреби. Але все-таки нам треба зрозуміти, що такі речі, День волі, такі речі, хаб «Нова земля», такі речі, як реконструкція білоруська, білоруські концерти, це те, над чим тримається нація, те, що тримає дух. Не буде гэтага духу, ну не буде нічого іншого. Можна там безліч проєктів робити, безліч ніяких там семінарів проводити, а от без гэтага духу не буде руху. Питання як ви ставитеся до того, що у нас грошей видатковується на місіян? Як ви ставитеся до такого чоловіка, я що ви ведаєте, як Азар, его штучно подняли, его забили на вот представником верховного кабинета, представником фундации, на яку видаткали шмат грошей. Як ви ставитеся до этой тенденції? Дякую, великий. Я думаю, що тенденція це була худшей от годів 21 до 22-го. Після 22-го там силовиків, ну... 22-м я год забили представником об'єднання. Да, жнивня 22-го года не было верховного об'єднання кабінету. Розпал води после тільки тоді створили верховне об'єднання кабінет і Азарова зробили всіх представників. Ну, по тим, що я ведаю за, я його особисто не ведаю і не хочу, так сказати, заводчик там сказати. Я чув про його, і чув я про його недобре, я одразу скажу. Да. Але хочу сказати вам, що коли помилки були, а вони, звісно, були і капітальні, то їх треба асенсовувати і виправляти. Дякую Богу, що зараз там інші люди. Я веду, що зараз у переходному кабінеті, відказує, скажімо, за оборону Вадим Кабанчук, это абсолютно іншая інформація чоловіка. Це чоловік, який починав ще в молодому фронті, який протягував працю свого БХД, який ще в 14-му році, Вадим Кабанчук, поїхав в Україну воювати за нашу і вашу свободу і створив тактичну групу Білорусі, дільничав у боях. Я ще тоді, більшість многих добровольників, я ще про це не думаю. Тому, наприклад, таких людей, як Вадим Кабанчук, я підтримую, лічу, що це добрий вибір уже тепер. Виправляються помилки. Добре, що виправляються. И где он там особливо воевал? Ну, господарство, тут черга, я вам скажу, что я писал книгу про Олеся Черкашина, это был берестеец наш, який загинув за Україну. Так вот, описание боїв, яким загинув Черкашин, я робив со словом Вадима Кабанчука, яким боїв удільничав, який виносив возле этих хлопців, які там були поранені і забиті під Старогнатівкою. Это был 2015 год. А можно уточнить? Как вы ставитесь до того, что вы, милициянт, живым чиновником Лукашенко, уделяется больше ваги, чем хабам, чем родной моде, чем культуре? Тому на их выдатковываются, их поднимаются на такую вину, а все остальное, ну, Калі казаць у цэлым, то, конечно, я ставлюся кепска. То есть мне здаецца, што ёсць іншыя прыярытэты, але тут ёсць выняткі такого сур'ёзныя. Напрыклад, Павел Латушка, вот, которого можно прилічыць для лукашэнкаўскіх чыноўнікаў, ну і все скажут, да, ён працаваў у сістэме Лукашэнкі. Я з ім размаўляў яшчэ ў пачатку 2000-х, калі ён быў дыпламатам. Ён не пабаяўся мне сказаць: Паша, мы робім по-беларуску, тады ж размаўляў, прынцыпова размаўляў по-беларуску весь гэты час. Ён тады яшчэ мне сказаў: Паша, мы робім адну і тую ж справу, толькі вы на вуліцах, а мы спрабуем у кабінетах.
Я кажу, ну, думаю, що кепсько отримається. Він каже, ну, поглядимо, як отримається, але, по крайней мере, ми йдемо гэтым шляхом. І це було ще тоді, 2000 год, тоді могли не просто зняти, в тюрму могли посадити за таке. Добре, я вибачаю, що тут є чергаш. В 2020 году на той час діючі розпочали єдної кримінальної справи. Чому вони не робили те, що повинні робити, але просто взяли, з'їхали, виложили в Інстаграм своє обзвонення, так, і ставили на п'єдестал. Чому вони не зробили цього? Як ви кажете, Павло так, в кабінеті своєму. Чому вони свою працю тоді розпочали, не зробили, а тепер виїхавши в еміграцію, вони, йдуть. Тут питання до їх. Тут питання, думаю, не до мене. Питання для тих людей, хто їм видатково, хто їх, як принципово, Добре, коли говорка про мене, то я не видатковую. Я одразу можу там спинитися, там спречки сказати, господарство, мне пропоновали працювати у офісі, я таких пропоновок не прийняв. Хоча я чую, що офіс часом робить хорошу справу. Ну, моя задача трошки в іншій. Моя задача єднати тих, хто за офіс, супроти офісу. От я собі бачу посередині. Будь ласка. Інформація на фонд білоруської мови концертів. До данного часу я саме думав, що Марк, я не так давно открыл себе, что Агия София есть служба на подрядской оговорці, самая первая служба в России. Читання Евангелія по Білорусі. О, чудовно, дякую велике. Тому що це буде цікаво всім присутнім. Всім присутнім, православним вірникам особливо. Дякую велике. До речі, чув, що на Подляській Гаворці ось все-таки моляться. Дякую. У мене таке питання. Ви як ВКД можете пояснити, чому ВКД не прийняв уділ у виборах в Раду і більше якої іншу заяву, якою це заявив. Ну, дякую велике. Дякую велике. Что тычется белорусской христианской демократии, я одразу хочу сказать. У нас было сустаршинство БХД с самого початку. 3 сустаршини, вот які были на момент 2020 года, они фактично опынулись за межой. Это Ольга Ковалькова, Георгий Дмитрук и Виталий Ромашевский. И так склалось, что пока я сидел в турме, их шляхи разошлись. Тут я бачу то, что не хапало, может быть, вот той об'єднавчої праці, яку все життя ляду. Американцы называют это blue work. Это такая специальная праца, специально отказанная в иных компаниях за то, как взять и они разошлись. Так вот, одна частка, что она бойкотує выборов как национальных, как вы здогадываетесь, другая частка заявила, что удельничаем и закликаем удельничать. И в одной части я лечуся с старшинем зараз, и у другой с старшинем. Поміж собою они не розмовляють. Але свою працю зараз я бачу тим, як поєднати і одних, і других. Це я лічу магчимо. У кастричнику гэтага года мы будем отзначать стагоддзя самой назвы белорусской христианской демократии. Я сподіваюся, что 24 кастричника гэтага года мы сможем провести об'єднавчий з'їзд БХД. Ось хто буде триматися, так сказати, з агульної думки, об'єднання опозиції, об'єднання білоруських сил, одине БХД, я думаю, що вони на цьому з'їзді будуть, і врешті белорусская христианская демократия, ну, перестане викликати питання, а хто тут, а що з ними? Тому що, як об'єднати, Ковалькова і Ромашевський, я не знаю. Та буде вам відомо. У 18:00 Спокойтеся, дії, ми їх викликали. 18:00, вибачайте. А в 18-й годині у нас буде зустріча БХД, і я сподіваюся, постараємося все це обміркувати. Я почую всіх, і, до речі, вам скажу, у нас була добрая об'єднавча зустріча у Варшаві. И там абсолютная большинство людей, от 80 до 90% удельников с 33 человек на встрече БХД выказалось за одиную БХД, за з'їзд у Кастричнику и урешті-решт за старшинство, за місце старшинства. Тобто там... Добре, да. До 18 годин ми це питання покажемо. Так, дякую, будь ласка.
Перше, Павел Великий, дякую. Дякую вам. Є таке практичне питання. Його або міністрів варіанта. Рекомендую. И я думаю, что там на уцелку Минска появилась такая вельми добрая нерухомость. Я как бы прописал сюда. И он уже, ну, конечно, с ним можно родить инше, что было даже. Як ви міркуєте, що там звідти? Музеї, може, ось, як ви казали на початку, творчі майстерні для письменників, може, багато чого А зробити. кто это может сделать? Мы все Давайте помагаем, что мы сделаем с Володаркой. Ну, господарство, давайте так, поднимем руки, кто прошел Володарку. Тут клуб Володарки. Что там музей. І музей, як у Литве есть, например, там музей КДБ советского часу, как люди приходили, глядели на это все. Потому что Володарка повстала еще загодя до КДБ и до Лукашенки. Это 200-годовая политика Российской империи на знищение белорусов. Коли Россия заняла наши земли, перший справа я не кирмаши, нават не школы российские, справа давала турман. Из вот этих турмов з'явився і Піщановський замок, і перетворили в Думу. Городенский кляштар езуитов, яким мне довелось еще 2 года сидеть. Это политика России, Российской империи. И нам треба молодое поколение просто вот со школы водить и показывать, вот глядите, вот так нас спробовали задушить. Не отрымалось и не отрымается. Там есть на что поглядеть. Там и Колос сидел, там и Суский навод сидел, там сидело богато белорусских письменников, Черный пройшов, как было давно. Тому я думаю, что это будет доброе место, как выходит Беларусь. В самом центре. Молодые белорусы сидели в окресте. Ну, Тоже можно сделать. конечно. Я dalej про вашу ідею або фікс, або реальність об'єднання. Ви мені скажіть, усі політичні сили єднаються на певній платформі. Маємо 5 пунктів, які ви говорите, минуло 6 років, а 20-го року удільники 20-го року, сам слухаю, часто називають політичні рухи, які існували і героїв політичного руху білоруського з 19 називають нафталінок. Це було бридка, коли так відноситься до старіших, які змагалися і в одинок мать за незалежні справи. Це Есть такое наставление, да, старейших, которые занимались политической деятельностью. Это болит, когда Есть пункты очень простые. Демократизация, коммунизация, это моя иллюстрация, это моя ненавида Беларуси. Один обов'язок, бо это тоже написано про пановах навод Калівацька, яка лежить у кабінеті Світлани Тихановської. Це двохмовне закладене у конституційному порядку. Це, слухайте, дуже речі, 5 пунктів, які до цієї пори, яке об'єднання. Підпишіть ще разом ці партії, 5 пунктів на картці паперу. І це є один супольний пакет політичного діяння. Не слухати по 5 годин, по 10 годин, по 4 роки до моменту об'єднання. Це, слухайте, гэта мяне, як я беларуская менша. Але мяне, як чалавека з боку, ці глядзіце, хто яшчэ былі, і колькі сядзяць у турмах, гаворыце, што вы яднайцеся. 5 пунктаў вельмі простых. То гэта, што адзіная мова, гэта не да падпісання, цераз усе палітычныя сілы. Гэта канон існавання палітычнай беларускай дзяржаўнасці зараз і ў будучыні. І да гэта няма згоды, то альбо ўсе хай зыходзяць з палітыкі, калі не разумеюць звычайныя никто не будет. И это тогда остается только, глядеть пригожий фильм Грека Зорби и говорить, наконец, какая пригожая катастрофа. И это ненавидно до того иде. Моя просьбу, 5 пунктов, то что есть супротив демократизации и декоммунизации, и все силы, это, видите, есть основы, люди разумеют, чем есть политика.
А говорить, що політика виглядає то так само, як у народній нашій поговорці говорить, що дощ падає, дає так, а точно на тебе сыпь, так? Ну то это Я думаю, Отказать, может быть, я расскажу. університет, школа, республіка. Достатково для в'єтнаму. Добре, шановні господа, я хотів би просто отказать Тодору Євгену. На конт одной белорусской, державной белорусской мовы, я думаю, что вы не сумнеетеся, что уже больше 30 годов, это мой, принамсі, так, это мой девиз. И ніколи в житті я не выказываюся за державную двухмовье, тому абсолютно ясно, что эту мету я буду переследовать, это я буду раить, это я буду потребовать. В Беларуси має бути державная белорусская мова. Отдельная. ілюстрація. Ілюстрація, я так само признаю справедливою і потребування ілюстрації. Що тичить мене особисто, як християнин, я дарую всім тим, хто катував особисто мене. Але я признаю, що я не можу потребувати від усіх білорусів пробачити те, що творили з їх сім'ями, що творили з ними, що творили з їх родними. І тому, звісно, я признаю, що це абсолютно справедливе потребування. Насамрэч мы, як християне, гэта ўжо даравалі, таму гэта Мы не ўжо... согласны. Я зразумеў, але спадарства, ваше патрабаванне справедливости я признаю абсолютно законным, и я лічу, что в белорусском законодательстве оно повинно быть адлюстровано. Разумеете, мы просто часом настолько захопляемся вот патрабаваннем чагосьці, что выплёскиваем и дитя, значит, с водой. Можно настолько захопиться отстаиванием праведной позиции, как забить Бога. Евангелие про это открыто говорит. Коли мы просто вот кажем, что суббота недотыкальная, в Святом Письме суббота недотыкальная, ну что ж, за это фарисеи отправили Иисуса на смерть. Тому давайте будем лечить, что головной коштовностью у Беларуси является Беларусь, является человек, у якого є серце, який робить помилки, як і ми самі робимо помилки. І будемо спробувати одоліти це, будемо спробувати це захопляти в першу чергу любов'ю, в першу чергу самоохвярністю, а не категоричним потребуванням від інших. От 11 років турми навчили мене ставитися категорично до себе і, ведаєте, со спогадою до інших. Это все больше и больше. С кожной отсидкой, я разумею, я повинен быть больше потребований до себе и меньше потребований до інших людей. У гэтым буде и поспех. Я все поставил вас на сегодняшней речаистости. Координаційна рада. Тим вигляді, як проекти, які сьогодні існують, цього немає сенсу її існування. Ці варто яким чином формувати, конечно, лучше для мирных белорусов, які знаходяться в Україні. Ну і, конечно, Дякую за питання. Не тільки варто, але і треба переформатувати координаційну раду. Я думаю, що абсолютно всі з цим згодні, навіть ті, хто цю координаційну раду пройшов. Це довочно для всіх. Для мене особисто вибір у координаційну раду – це був добрий соціологічний зрез. Тому я поглядів, які опінії в Білорусі, коли раптом, здається, в одну можливість відбуваються вольні вибори, які опінії мають, якби, опірища у Білорусі. Ну, я не мог, меня выкинули без документов, и как бы я не мог навіть камінь захотіти. Так ось, господарство, цікаво поглядеть, тому що десятки людей подчас ось гэтых, ну, таких або всяких виборів, яны вучаться практичній політиці. Яны вучаться глядеть у очі білорусам, казати їм некие слова і відказувати за своє слово, діяннями, після. Розумієте? Це дорого варто. Це дорого варто, добрий досвід. То, что тысячи белорусов прошли турмы, это я скажу, может быть, зараз якусь жахливую речь, это так само досвід, якого не придбаешь ніколи и нигде. Это спецназ, вот люди, которые прошли те катования и застались белорусами, не сломались, а на мой погляд, это крутейший спецназ. Такого нема в іншій нації. У нас это есть, у нас это люди, есть такие люди, как там Раду або Дашкевич, які пройшли и не сломались. Ну, поверьте. Это просто крутизна. То, что они могут пройти на воле, и то, как они могут показать себя на вольных выборах, мы еще здивимся, мы еще убачим. Тому Бог нас проводит через випробування, нам часом не хочется.
Ну, слухайте, кому хочеться істи у качалку, там цягліцы будуть болеть, урэшце-рэшт. Ну а што рабіць? Трэба падкачвацца. У нас наперадзе выпрабаванне вельмі сур'ёзнае. Нам трэба рыхтавацца, і нам трэба праходзіць зараз і координаційную раду. Нам трэба зараз каўтнуць там і дзесьці і ганьбы гішпанскай там за лідераў, да? І ведаць, што такога нельга дапусціць на свабодных выбарах. Это ўсё трэніроўка, разумееце? Мне Александр Миленкевич колись распавядаў, як іх вучылі граць у баскетбол. Ён класны баскетболіст быў у маладосці. Так вот, ім накладвалі на галені, значит, свинцовые накладки, и они на тренировках скакали за этими накладками. Это было вельмі цяжка, он кажа. Его пашкодзілі суставы, до речі, з тых пор. Але, калі надыходзіла гульня, і яны здымалі гэтыя накладки, яны просто лётали. Яны просто лётали. И ведаеце, вот это то, что отбываецца зараз з нами. Мы зараз несем этой накладки. Нам цяжка у вучэнні, як кажуць, але калі надыдзе сапраўдны час выпрабавання, мы покажем клас беларусі. У меня, короче, это больше не питание, а такая реплика, ну, пропанова больше. Короче, есть у Зеленого Поздняка программа народная программа «Вольная Беларусь». Я пропоную эту программу разглядеть в БХД и принять на подставу функционирования будущей Беларуси, и не только БХД, просовывать все руки. Бо Зенонов это писал не для своего руку, это для всех белорусов была программа. Дякую, вялікі. У нас 18:00 павінна быць сустрэча БХД. Все пачулі, сябры БХД. Я ініцыюю разгляд этого пытання. И вот что скажу. Павел, добрый день. Ну, я вас знаю, вот у меня такой вопрос. Я православный верующий. И, вы знаете, у нас был патриарх Экзарх, в Минске, Павел, на 20-й год. Он резко поднялся тогда и против Лукашенко сказал, что ты что тут, мразь, творишь. Его сразу же убрали. Убрали огромное количество православных наших священников. Сидят они многие. Убрали наших православных верующих, очень много. Вот. Почему вы прощаете? Они же не прощают, никто не прощает. Православные, Бог, оно из древности идет. Если враг, значит собирайся с Богом. Помните, ослабил? Помните, монах, которые пришли против крестоносцев? Их настоятель Сергий Радонежский благословил, идите, уничтожайте мерзости. Мы все прекрасно понимаем, что Лукашенко такой, что кто его банда, конечно, где-то дипломатично надо говорить, но я говорю как есть. Это мразь, это мерзость, сатанист. Я знаком, я в Гомеле в свое время даже работал при храме, как начальником охраны был наших Гомельской епархии, соборов, церквей. Я видел и нормальных священников, видел, там, и нехороших, конечно, наш, это вообще там гомосексуалист наш, гомельский, там, это, Стефан. Да, жара. Ну, так вот вопрос у меня. Почему вы прямо не говорите, что это сатанисты, это враги, это бандиты просто у власти? Почему? Давайте соберемся, все молиться, все церкви, все там эти... Почему вы уже это? Я даже призывал как-то. Вопрос такой, что прямо скажите, что это бесы, черти, это мрази. Это не вопрос, это утверждение. А почему вы так дипломатично, я понимаю, конечно, но нельзя так вот прощать мерзость. Они это прекрасно все осознают, что они враги. Они не собираются, они вас смеются. Дякую, великий. Я хочу только сказать, господа, относно ворогов, вот так само кажут, Паша, ты проповедуешь там практически, тут в Украине война. А вот в Украине войну развязали, а спецназу убить людей. А что кажет Святое Писание на этот кон? Я вам приведу словы, может быть, самого авторитетного митрополита украинского, был такой митрополит Андрей Шептицкий. И он, вот как раз, когда его спытались, а что робить, война, так, вот что робить? Скажите, калі ласка. Ён адказаў таким прысловием, вельмі глыбокім. Ён кажа, калі вораг ідзе на цябе, спыні яго. Ты не можешь спыніць яго молитвой, ну, значит, недостаткова веры твоей. Спыняй яго словом. Калі ты і словом не можешь спыніць ворага, зусім слабая вера твоя, спыняй яго рукой. І украінскія нацыяналісты ў той час, яны занялі пазіцыю абароны сваёй нацыі, яны спынялі ворага рукой. Вы бачыце, што іх дух жыве зараз у украінцах. Гэта не азначае, што гэта шлях лепшы.
Я верю в то, что Господь по нашей вере может разбурать империю, як он разбурил Советский Союз. А там не было дивизии, там просто собрались мужики выйти в Белорусской пущи, разумеете? Дунул Дух Божий и развалилась гигантская империя ядерная, которую боялся весь свет. Такое может быть, когда будет моцная вера наша. Когда Лукашенко каже, давайте мне экономику, и у нас не будет войны, так я скажу, давайте веру, верьте, и у нас не будет войны. Павел, можно наприкінці предыдущего важную тему сколько коллег, геноцидных, распущенных людей, сломано. Конечно. И ему была допомога, и кожен приїхав. Тому я думаю, що не всі такі заготовані хлопці, про які ти сказав, які потім вивезли самые жорсткі тренировки повинні бути правильні. Лінкевича тренувався, ну, більше судилось, ну, тяжкі Ніхто не розбився для сустави, а треба було вішати на ноги, тренуватися правильно. А тренуватися правильно треба в туди, просто, знаешь, верой спрятать ворога своей молитвой, а когда он ни в что не верит. Иллюстрацию любую человечью гордость. Или на тебе эти уже далекие не той особы, который не существует. Тому треба бути правильно обрихтованим, а наших, которые выйдут и помогать усім, що это придут не только мобилизованные спецназом, придут все іншие. Давайте будем солидарны с этими людьми, сами будем делать правильно. Дякую. Наприкінці трошки рефлексії, пару слов про Білорусь. Ми з вами знайомі ще з Совєтпарка, на курсі, на групах, це питання, про що ж багато до часи, може, тоді були тяжкі, і хтось пішло не так, може, пішло так, може, Боже промисел. Чому не сталося з діалогів? Чому? Може бути, здесь, там, сам себе думаєш, ой, може, є було там остаток геологом копав, где, що би воно золото, може, що пішли нам, а може, редко земельні екіпи, і життя складається би. І не так тяжко складано було бухгалтерські геологи. Дякую за питання з географічного факультету. Класно, дякую. Скажу вам так, на геопарк у нас научили глубоко рыть. У нас геологи как раз учили глубоко рыть, это не только для земли. Геологию я не покинул, одразу вам скажу, но меня за виштовхнули, то бок меня просто викинули з праці, де я працював якраз геологом, але веды засталіся. І у турме я обдумав ще одну книгу, це буде книга про білоруські кам'яні, про білоруські багаті, білоруські скарби, так що і геологія знайде своє відтаки у літературі, сподіваюся, у політиці. Кожному, з ким я серйозно розмовляв про Білорусь, я казав, сябри, я можу вам зараз розповісти, чим багата Білорусь, до чого не доходять руки Лукашенковського режиму, і що новая демократичная Беларусь тут подыме вільно. Так що гэта ёсць, это наш недотыкальный запас. Може і добре, що пакуль яго Лукашенко там не розпродав по світі і не пустив на підтримку спецназа, это лежить і чекає свого часу. Выдавать не шкодую господарства. Нет. Ты меня поймешь, добро поймешь или забудешь? Это мое самое улюбленное питание. Про батька Рылака. Питание такое. Это современный Янушевская, когда вышел, размовлял. Янушковская, например. Янушковская. Янушковская размовляла. Яна подногодную собрала, полностью целиком подногодную собрала про Светлану Тихановскую, про ее коло, як яны занимаются, в общем, темными делишками, и яна колись встречалась со мной, что говорит, ты не разумеешь, кто такая Светлана Тихановская, офис, дельничную добрую справу робит, а зараз яна полностью целиком пошла супроть Тихановской, супроть
вулиця Тихановська, і я особливо, коли її називають русским миром, зрадниками і повинні відказувати в судебному порядку. Дякую вам, але скажу вам присловием. Легче запалить одну свечку, чем все життя проклинать темру. Вот проклинать темру, это, конечно, влюбленное право белорусов, які опинулися на еміграції. Проклинание темры, где просто заходишь в Facebook и темнее в очок. Бог там, повсюду. Господарство, давайте запаливать свечи. Я за. Я вот более никогда не подтримаю. А нам не соромно. Да, надо троиться, надо примириться с Богом. Дякую за питання. Ні, звісно, ні. Мені особисто доглядало все начальство турми. Начальник, наместник начальника по режимі і керівник оперативного відділу особисто ночью з 13 на 14, з 12 на 13 снежня прийшли у догляд, де відбувається догляд, тож і кожну паперочку, яка мала прикмети Оксана, забирали. Эти потери, которые были записаны, другое, что с Практично. Здымки родных засталіся, їх покинули там, де не було підписано. Ось гэты здымки засталіся со мной. Яны виїхали со мною сюди. Але ўсё написанное, вот, захавалася толькі тое, што я дасылаў сваім родным. Гэта яны адфоталі, пераслалі, цяпер вот гэта мы ўсё. Это лежит, и из гэтага я раблю творы. Ничего я не мог вынести тут, только я ж кажу, вот вершина вот у голове, это все, вот межа рыса. Я народилася у Лідзі. Як були вибори, думаю, ой, який розумний хлопець, Лідзі. У нас у Лідзі родичні православні люди. Так была ваша программа по душе, то, что вы сказали, все. Но мне не зрозуміло, чому ви зайшли за это? Мне было, я как-то так, я выбрала себе кандидата, и мне типа. Дякую велике за доброе питание. Значит, господарство, я вам скажу, это история с праймерис, кто не ведает. История с праймерис, яны робились на початку 2000 года, белорусская оппозиция выбирала лидера, які здольны быў бы удзельнічаць у кампании 2020. Я там удзельнічаў, я набирал там большасць, нават не адносную, а больш за усіх астатніх. Такое было. Але параллельно с этими сходами, где голосовали реальными бюллетенями на праймерис, и шла пандемия. И сбирать людей, просто вот сбирать людей для того, как проголосовать, это означало ставить их под погрозу заражения. Узник інший момент. Режим Лукашенки убачив, що, ну, пре як танк, це Северинець. І говорить про вулицю, говорить про масові акції, того і глядиш, тут треба от запалку піднесе до гэтага, якби, набирая хуткості, і тут почнеться. І яны почали наганять уже на і так далі, і так далі. Це почалося ще у Пінску, і затым у Століні, і стало ясно, що просто яны вирішили переголосувати. Значит, и супермаркетов собирать шмаринит и голосовать там. Вот я там не смог переступить праз гэта. Я сказал так, ну, калі нармалёва всім астатнім
кандидатам, хто йде на праймеріс, коли Нормальова, што галасуюць райвыканкамы, Лукашенко не шкадуе, і вы готовы гэта прыняць. І калі вы не готовы адмяніць нашыя сустрэчы, ну што ж, я тады сыходжу, і тады я сышоў. Гэта быў асабісты выбар, але паверце, я застаўся і з камандай разам з Паткевіча, з камандай Некраева, з камандай Ціхановскай. Мы координировали працу з вулічнымі пратэстамі. Малі хвалю. Всіх, хто падымаў гэту хвалю, перасаджалі яшчэ ў траўні, пачатку чэрвеня. Яны таксама ведалі. Это асабістае было моё рашэнне. Так, это было не партыйнае рашэнне, это было асабістае. Ну, прабачце, калі ласка, тады просто не было іншага выйсця. Бываюць такія сітуацыі. Павлу в якости кандидата в президенты, мы справа разрешили, что у нас решила видать, ну, это наибольший оптимальный для нас вариант. Але, Павел, я скажу, что я уверен, что на том в якости национальной партии «Донер», мы уже в тот же самый день, по-моему, приснялся, когда проходим в этот сход. На сходе было около 100 человек, список за комиссией Полякова и Губаревич. И я думаю, что ты на самом деле тратил то, что ты отмолишься от дела в этом мероприятии. Люди, чиновники, и многие обсуждали на виду нашей моральности и говорили, что такая хваля, какая нарастала и пришла до 2020 года, она пришла на себе. Это теперь, по-моему, ну, как бы расценивается не только с своего теперешнего стана, а и с их хотели, которые постоянно покали Беларусь. Ну, может быть, вам, конечно, этого не хотелось. Эмоция национальная кандидата в этом обоим. Може бути, дякую. Тим не менш, от я признаю, що, наприклад, Ціхановський, який розмовляв от по-своєму, як дворовий хлопець з аудиторіями, які були там, він підняв більшу хвалю, чим мог би підняти я. І такое так само треба вирішити. Я його підтримував тоді до опошнього. Думаю, що трошки допомог так само і этой хвалі підняти. Ну, ні, подавство. На той момент, навіть я пам'ятаю слово Зінона Позняка, який сказав, що Ціхановський – це нащадок шляхти, яка робить добрые справы, это я докладно памятаю. Про то, что он ФСБшник, мне сказали, вы будете смеяться, в Фрунзенском райотделе. Когда меня уже затримали и везли вот на мою 5,5-годовую отсидку, мне сказали, да вы знаете, что ваш лидер оппозиции агент ФСБ. Я говорю, пошукайте агента ФСБ, вот там, значит, где Лукашенко сидит в вашем палаце, он там уже 30 годов сидит. И это, слушайте, абсолютно ясно. Вот где у нас агент ФСБ зараз сидит? Абсолютно, президент. Беларуси. Вот там він сидить, агент ФСБ. Добре. Пошло по третьему коле с подавством. Да? Давайте, я бачу, что... Ні, питання, я поставив питання сьогодні. Ви говорили, що ви не були, але я розумію, Слава мені питання про вашого другого саме. Я говорю, що не згадували. Так ось, я ж зачитаю. Не бачите ви проблему тим, що ваша присутність у ефірі Миколая Радка і пост у вашому телеграм, який Миколай незломний герой, може виглядати як моральна реабілітація чоловіка, навколо якого є вельми тяжкі питання. Ці ви пишете, що головне питання со школьницею закрите, коли закрите, Дякую, господарство. Ну, брудной белизной можно, конечно, его трясти повсюду. Скажу про Николая Дзетка. Говорка про школьницу, которая наведывала Крым, с которой абсолютно ясная там ситуация. А причем Крым это питание до того, что это была подрихтованная провокация для Дзетка. Относно Дзетка я могу сказать более, чем многие присутные тут у зале, и Сергей Петрухин так само. Тому что, увага, тому что с Николаем Дзетком некалькі месяцаў шиза у Городенской турме. Что такое шиза у Городенской турме? Ну, те, кто бывал там, уявляюсь приблизно, я могу вам сказать, что это выпробование, где высветляется, кто человек на самом деле. И Микола Дзедок, там вот разом с Павлом Виноградовым, разом с Миколом Лотуковичем, да, и добра пам'ять у многие особисто, просто были герои. Это был Голливуд. То, як они себя поводили, то, як они отказывали милициянтам, то, як они тривали бесконце, месяцы, суток, их просто знищали физично, они стояли. Я бачив, я вам скажу, з Миколом Дзетком у разведку, у окопи, у політику, після вот такого випробування я пойду однозначно. Однозначно.
Микола Дзідок, на мой погляд, це один з лепших білорусів, які пройшли турми і які ще покажуть клас. Так. У людей, які ввели людей на площадь, было только одно. Идите. Оборонись. Не в адрес Статкевича. Микола Статкевич вот просто кабан. Это не просто отсидел, разумеется. Ну, як вам сказати, от я все-таки 4 рази проходив турму, это выйти из тюрьмы, разуметь, что назад вертание это просто смерть, фактично. Это, ну, у моїм житті так само було вертання в тюрму ще в 98 році. Але те, що зробив Микола, і з таким режимом, не з тим, що був у 98-му комісті у мене, а з жорстким, кривавим режимом, який просто розмовляє людей, вот это просто, вот, не руки-палки, я же так само Беларусь, как и Микола Статкевич. Это классно. Першая кров. Ну, пошли-то мы сами делать рано. Видео 19 года. Добре, господарство, ну, я думаю, что отказал на ваше питание. Добре. Добре. Господарство. Дякую велике. Чоловік має право на своє міркування. Ясно. Человек має право на своє міркування, у вас є таке міркування, але має право на життя, без питань. Я з ним не згоден. Конечно, да, тут ми, якби, але що тичиться Миколи Статкевича, я вам скажу те саме, що з Дідком, і в розвідку, і в окопи, і в політику, куди завгодно, з такими людьми, як Статкевич, наприклад. Добре, дякую, господарство. Я сподіваюся, що... Надійшов час на автограф сесії. Покажіть, будь ласка, скільки часу? 10:06. Ну, давайте. Книжек займає. Пан Купа, не чекає? Так, сябры. Походу, все скончилось там, так. Ось. Ну, ви чули, Паша выписал, да, как вы добро написали индульгенцию Дідку. Ось. Ну, как бы, бачите сами. Я думаю, что это такая красомовная вообще дикуха. Потому что то, что там кто сидите был у турме, кто сидите там тебе помочь, вояров, похорон, это вельми круто. Але коли нема питання по таким учинкам, ну то не ведомо, що по житті ми как бы робимо різні учинки, да? І ну, я думаю, що учинка у такого кшталту, который бы так характеризовали человека, да, с такой кропки гледжання, там, ну, я маю під увагою, що мені тяжко там уявити себе когось з кола моїх знайомих, которые были б
я ведаў, што яны там зрабілі падобны ўчынак, там у іх такі, нават калі б яны не публічныя былі, понимаете, ну то бок мне абсалютна то бок, если чалавек сябе такое дазваляе, і значыць я ведаю, што ён ну не ў парадку з галавой у яго, таму што калі ты не можаш знайсці сябе роўную жанчыну з інтэлектам па псіхафізікі, а шукаеш неспелых школьніц, ну для мяне гэта як бы ну паказчык і ну тое самае, як ён кажа, адключыўся Аляксей, тое самае, што як ён кажа, што что там вінаградаў і што, ну і што, а сябры, а колькі вы не можаце сябе ўявіць, колькі ну гэта проста непараўнальная тэма, колькі нікаму невядомых беларусаў годна сябе паводзілі ў турме, іх шмат. Ну опять же, это зноў маніпуляцыя, каб яго была, каб перавесці тэму, што то, што ён спаў са школьніцай, гэта херня. Главное, што ён быў герой. Ну насамрэч пытанне ну не знята. І таксама ж пытанне, а што мы будавалі, то есть я яму там яшчэ адну падрыхтаваў. Ён жа мне не захацеў найпершасці. Как так здарылася, што ў нас такая за сістэма, якую мы будуем, да, калі адзін робіць себе легалізацыю хутенька, да, як Павел, напрыклад, да, уже ездзіць там по Польшам, по Чэхіям, а іншыя год, полтора хтосьці. Ну, тоже ж пытанне. І гэта толькі как бы маленькі. То, што ён абараняе свету і кажа, што яна, ну, бля, ну просто, бачыце, яны падцягваюць пад сябе такіх типа легенд. Дарэчы, я вам скажу, што да, то, што чалавек типа столькі выпакутаваў там, столькі адседзеў там, і як ён кажа за Беларусь, ну, бля, ну реально, ну хз, ну за Беларусь ці не за Беларусь. То бок, калі б, напрыклад, гутарка шла аб тым, што ён паказваў прыклад змагара, который заклікае, блядь, біцца, да. Ну, а так что? И он показывает прыклад, что, блядь, нужно сидеть в тюрьме. Это тоже, наверное, барацьба, безумоўна. Безумоўна, это барацьба. Але, блядь, что, давайте все сядем у турму, и як гэта паўплывае. Ну, и то, что ён там кажа, что там десантура, спецназ, тыя люди, кто сидели у турме, ну, как бы, да, но он же это кажа просто каб падняць дух, тому что ён знаходзіцца ў зусім іншай пазіцыі, тому что ён прыгрэты, абагрэты, вось, ему там даюць харчавацца, вось, ездзіць, вось, ну, кніжкі прадае, ну, кніжкі-то ладно, там ему назбіралі 7000 евро, можа ён там іх надрукаваў сам, але, ну, вось, што ён будзе ездзіць, будзе казаць, што координацыйная рада патрэбна. Каму, блядь, патрэбна координацыйная рада? Вы разумееце, что, ну, конечно, разумееце, прабачце, я не хочу там себя корчыць такога аналітыка, і дарэчы, я ввогуле не аналітык. Вы ж самі бачыце мои как бы здольнасці, і как, блядь, аналітыка, і как вядоўцы інтэрв'ю, вось, ну, не барза, я гэта ведаю, да, ну, да гэтага трэба как бы мець там склад глузду такой. Ну, вось глядзіце, да, напрыклад, што было у позамінулым годзе было ўсяго 6000 падпісантаў, тых, хто галасаваў. То бок гэта паказвала, што ў светы і так, ну, няма ніякага мандата, потому что это пиздец. Ну, что такое 6000, 6700, да, для калі столькі народу выехала? Это значыць роўна одно, что яна не пользуется аніякай падтрымкай людзей. Зараз 2000, сябры, блядь, 2000, это же тогда было, блядь, 0, а 2000 это, блядь, вообще меньше, чем 0 в даденной ситуации. И смотрите, и такая атрымоўваецца ситуация, то бок спонсоры даюць грошы, вось, даюць грошы для того,
А так а на што они даюць грошы, блядь? На 2000 проголосовало, и это вы просто себе еще как бы зноў жа подцягніце зараз за головы, что у Светы огромный ресурс. У яе усе СМИ под ёй. Ну, кроме меня и вируса, конечно, еще парочки нормальных пацанов, да? Вот. А также все ресурсы под ёй. Все. И что это, блядь, 2000 человек? Ну. И, может, вы звернули увагу, недавно, я просто думаю, что праз гэта у іх зараз как бы ёсць пэўныя праблемы. Пэўныя праблемы же, вот и Паша сказал, Пал Палыч, что зразаюць фінансаванне, яны уже вырашылі, что культуру пошлюсь нахер, там, то и сёе, вось. И кому яны даюць грошы? То есть же зусім не значыць, что калі я супраць Светы, что я за Лукашенко, да? Ну, или я так про любого другого человека скажу. То, что ты не за Свету, это ты не за Лукашенко и не за Свету. И такое пытанне: а куды, навошта гэтая пройма грошаў ідзе на падтрымку, блядь, Светы і вось усей гэтай тусоўкі грантавай? Навошта? И что, вы думаете, что грантадаўцам, ну, не зададут, я не знаю, может, они зададут пытанне: так подождите, а навошта вы падтрымліваеце чалавека, который никому не цікавы? Который не цікавы даже выехавшим, блядь, за границу людям. Ладно, в Беларуси там, яны там, ну, не хочуць галасаваць, бо баяцца і, ну, правильно робяць. Гэта абсолютно не варта, да? Вось. И вы звярнулі увагу, что наша Нива выпустила недавно артыкул, где яны все скидываюць, типа, на тэхнічную фігню. Ну, там, типа, там, блядь, Либер, там, типа, это Приходько Лена, это все там Мекиш, вось, там люди боялися. То бок яны, я так разумею, хочуць сказаць, что, ну, подцягнуць увагу, і што яны хочуць сказаць, што калі бы гэтага не было, вось этого аудыта, што аудыт не прайшлі, калі б гэты чалавек ад Лібера не прайшоў, там на сервере не покопался, то тады, типа, блядь, выборы были бы офигенными. Ну, так атрымоўваецца. То есть они оттягивают увагу от Светланы, которая зараз цалкам атрымоўваецца згублена. И я думаю яшчэ, что гэтай Лене Приходько, да, что ей яшчэ у прынцыпе, хотя она там грандасоска, ей у прынцыпе можно сказать спасибо, что яны не подкинули там голосов, потому что могли, был бы кто-нибудь другой, какая-нибудь Настя Ролда, там Горбацевич, налепили голосов, еще б сделали бы там 8 тысяч, ну, напрыклад. Вот. Так что вось так, я думаю. И то, что там Павел кажа, давайте объединоваться, или там, как кажут эти профисные чучундеровские блогеры, блядь, давайте объединовываться, да, говорит, там, блядь, Билпол, Кабанов. Так как объединовываться? Как объединовываться? Калі вы сябры у шоколаде, а астатние белорусы выживают. Я кажу про звычайную, как бы, пробачьте меня за слово, массу, да? Это просто, как бы, яна для мяне такое вельмі ёмкае слово, потому что яно такое тюрэмнае и вельмі трапнае. Я не хочу сюда тянуть тюрэмнае, но для мяне яно мае такой вельмі, ну, добрый смысл, который адпавядае тому, что я кажу. А основная масса тяне. Да, есть там хтосьці там чагосьці дабіўся, то есть есть грандасмокі, а вось, яны там і прынялі ўдзел у гэтых выбарах, таму што яны разумеюць, што калі ў іх зараз гэта ўсё наябнецца, то ўсё. То, до чаго Кабанов шел, как он сказал, проделал трудный путь, оно все обрынется медным тазом, блядь. И что будет тут такое робіць Кабанов, что будут гэтыя мусары тут робіць, что яны будут робіць, когда не будет финансования? Ходить надувать шоки? Где? Ну, не знаю я. Пойдуць тады там працаваць у дастаўку там ці яшчэ куды. Вось. І вось гэты бульбасраж, як яны любяць сказаць, сябры, трэба вельмі, ну, я разумею, что вы разумееце, потому что мы с вами, як бы, ну, на одной нозе, там, да, глядзім у один бок. Бульбасрач — это элементарно
Яны хочуць, што вы нас не пытайцеся, на што мы жывем, і тада не будзе бульбасраша. Я так спрашчона кажу. Таму што любая дэмакратыя, усё за то, што я сядзеў у турме, гэта празрыстасць. Празрыстасць перад усім. І калі вы, не паказваеце свае даходы, калі вы не справаздачыцеся, то як бы што тады рабіць? Як усё гэта? Ну як? Я, напрыклад, не магу зразумець. І таму, канешне, гэта вельмі зручна называць бульбасрачом. Ну, Васіліна, дзякуй за данат. Ты уже сёння мне заданаціла на стрыме, калі я кніжку агучваў для спонсараў. Адзіны быў глядач заданаціны. Ну, дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Я вось до сих пор усё вяртаюся з гэтай агучкі кніжкі. Думаю, прысяду, праведу стрым пра Паўла. І, канешне, да, і то, што вось ён пра Бога, ну, сябры, я не супраць рэлігіі ніколі. Пойміце, там у мяне ёсць на гэты конт свае думкі наконт рэлігіі, но я ніколі не супраць, я ніколі не скажу ні аднаго крывога слова там у чысці боку бок какой-сьці рэлігіі. То, што гэта патрэбна там для духоўнага стана, для духоўнай раўнавагі людзей, ну, якім яна патрэбна. Я это цалкам паважаю, любое рэлігійнае чувство. Но когда он тут рассказывает, типа, Бог нам откроет окно возможностей, или то, что вось ён казаў, то, что белорусы там окрыяли, там типа столько было шмат людей, которые там, ну так да, их было, и, на жаль, не было кому их повесці, потому что, оппозиция была нацелена зусім на іншае. Оппозиция прызвычаілася пілаваць гранты, і когда прыйшло столько людей, яны прыхуелі, а что з імі рабіць? А мы что не готовы там идти рубиться там, да, как Кастусь Калиновский, напрыклад, да? Который загинул там за Беларусь, яны ж там не были готовы, потому что сейчас же такой приемный свет, такие крамы, такие рэчы, умные домы, а мы уже привыкли на грантах, и нам тут так ладно, все так охуенно, и что зараз нам пойти сказать, давай гасить ОМОН, а тады уже ж не будет там 5 год или 10, тады будет смерть. Ну, так я думаю, сябры. Я ізноў жа, я там не кажу, што Павел быў павінен так зрабіць. Ну, просто Павел з'яўляецца, як ён себя пазіцыянуе палітыкам, і як многія яго ўспрымаюць, ён з'яўляецца лідарам. А лідары так себе не ведуць. І как ён сказаў, што Вінаградаў, ого-го, он там тварыў у турме. Ух, там они давали на гарадзеншчыне. Так а хули тогда он стал в низком статусе? Сябры, я зноў жа не цягну сюды тюрэмшчыну, але гэта не тое, чаго чакаюць ад лідараў. Пайсці, стаць у нізкі статус, это просто пиздец. Мыць туалеты, і з тобой ніхто не здароўкаецца, ты просто, ты просто ніхто, І пайсці на гэта, ну, такое сабе. Хтосьці там пайшоў, дзе-то хацеў увидзець. Лосік чамусьці не пайшоў у нізкі статус, хаця ў яго таксама цурэчка маленькая. За што яму павага? І над ім так здзёкваліся, што ого-го. Што у него там все руки парэзаны, ён паказваў. То, што ён Франыка кум, это іншая справа. То, што ён там таксама грантасмок, это іншая справа. Але вёў ён сябе як мужик. І ён не зламаўся. Я вось пра гэта хачу, каб вы панялі мяне. Шмат хто разумее, конечно, но потому что некаторыя ты там цянеш тюрэмнае. Да я не цяну, я супраць гэтай всей тюрэмнай тэмы. Але гэта, крышачку пра іншае. Это ты, калі ты лідар, то, так веди себя как лідар. Паша, што ж не пайшоў, у нізкі статус? Потому что ён разумее, што гэта пиздец. Гэта ўсё. Калі пайсці у нізкі статус, то ты как за тобой люди пойдут? Так мне все скажут, подожди, так ты сломался. Ты, чувак, сломался, мы понимаем тебя, но ты сломался. Ты уже не можешь там ничего казать такого, ухнем там или разухнем. Вось, сябры. Так, Островду опять пришел, хорошо. Что-то я хотел еще сказать, не хочется вас, 2 часа был этот стрим. Вот, так. Офис, это... да я думаю, что да. И так, так я думаю же еще что все, ведают. Да все ведают. Вот вы смотрите, позвали яны гэтую Тихановскую, да, в Украину.
И что, блядь, теперь? Там, и как они начали все это пушить? Там мы там, типа, нас там, типа, мы там, это, детей по латушке этих украинских там мы нашли, все. Так, слушайте, а что, вы думаете, что украинцы не догоняют, кто вы такие, блядь? Вы что, думаете, что Зеленский и его команда не знают, кто такая, блядь, Шатилина? Хотя она ни в коем случае не повинна отказывать за своих мужа и сына. А сын уже второй раз попался, да, на коррупционных схемах. Ну, але ж таки, все ж таки. А кто пролишиває гэты рызыкі, вот эти, блин, репутаційные? Что у нас за фигня? То есть плетету Шатиліну, я супраць яе нічога не маю. Но у меня пытанне, муж осуджаны там с прокурорскими, все это официально в Украине, сын уже 2 раза, один раз там что-то у него там с грошима было, другой раз какая-то схема, что он дапамагал, ну, нібыта, ее там еще ничего не ведомо, но его отпустили, что уклоняться от армии. Бля, ну и что, как такі чалавек можа прадстаўляць беларусаў? Што думаеце, украінцы не понимают? І глядзіце, што Украіне трэба, да, што вось яны там перамогуць вайне. Ім што, патрэбны вось гэтыя, блядь, ціхановскія з латушкамі, блядь, которые, блядь, 2000 человек за них проголосовало, блядь, что они им потребны, что вот эти люди обеспечат Украине потом в будущем какую-то безопасность с боку Беларуси? Так их ніхто не падтрымлівае, ніхто іх не падтрымлівае. Ну как? Они ж это таксама разумеюць, што ім нужен патрэбны нармальны абраны народам лідар, который будзе дбаць інтарэс беларусаў, а не сядзець на грантах или посылать там паўсюль там замес і там базироваться на гэтых, на тюрэмных там досведах, на тюрэмных пакутах того же Севярынца, там іншых людзей, прыкрывацца імі як шытом. Да, вот они зараз зрабілі сябры, блин, ну прабачце мне, я нічога не хочу сказаць про Ілінкевіча, да, но то, что яны вот зараз там подкинули, начали там пушить яго, что ён захварэў, что ён там, да, не, надо помогать. Ну так, бля, подождите, а чаму тады вы не дапамагаеце суддзе с Новополоцка, который все зрабіў, як хацеў Палыш Латушка, як ён нам абяцаў. Ён бросіў судзеўскую мантыю, поехал в Украину воевать доброохотником, захворел там на ковид, ему зрабили трепанацию, бля, сейчас он, бля, еле разговаривает, получает пенсию 1200. Чаму вы про его не пишете? Ну, чым ён? Чаму вы про того ж Новикова? Да похер, что он там был и мусор, похер, что ён российское мае грамадзянства. Ён адседзеў у турме. Ён тут працуе, у яго тут сям'я. Чаму вы яго не... Вы ж тут, бля, 6 лет, сука, сидите. 6 лет. Вы что, человека не можете отбить? Тоже... И как этого Васю сдали этим демонам. А Паша там уже себе пишет, что у его там Кабанчука, Бояр, там, блядь, там, кто там яшчэ? Зазулинская охеренная, типа, блядь, ну, стиральная машинка. Вось. І вось гэтым Міленкевічам. Потом я кажу, не супраць. Пишуць там, что он грамадзянин Польши давно. Пишут, что ему повинно все это бесплатно выдаваться. Но это, ну реально, это полная, блядь, хуйня. Ну честно. Надо помогать. Трэба, да. Трэба. Ну так тоже маеце как бы мне просто падаецца, что яны думают, что белорусы просто, ну, тупые. Вось. Ну, как и Лукашенко думает, что белорусы тупые. Вось. Или как этот Латушка, да? Памятаете, у яго была фишка, я не знаю, может и зараз, если его было на сайте, купите нам кавы. Ну, вот как у меня, например, идея, да? Вось, так у них. Купите, типа, нам кавы, и это нам, типа, поможет. Блядь, кто вас вообще оплачивает? Кому вы служите, демоны? Кто вас утрымлівае? И кольки вам вообще положено грошаў, кольки вы в месяц получаете? Латушка, дочка его, все эти, как этот, Кирилюки, этот, блядь, Юра этот, Губаревич там на яхтах плавает, пишет, все заебись, блядь, ну. Да, конечно, так, ну,
і яны яшчэ просяць каву. Ну вы понимаете, а беларусы такі да не, да надо памагаць там і да. Вот. А потым зараз яны уже так зрабілі, што беларусы уже думаюць, да ну нафиг. Там этот байсол бярэ уціхара гэты процент адсотак. Да ну нафиг. Ну і правильно, потому что гэта все называется бульбасрач, потому что няма празрыстасці. Празрыстасць павінна быць перадусім. Публічная персона адказвае на пытанні. Публічная персона давай дэкларацыі, вываливай свои декларации в интернет, показывай людям, хто тебе кормит, сколькі ты атрымоўваеш. Все. І тогда не будзе ніякага бульбасраша, а будзе давер. Ось. Я сустракаўся тут зараз с одной жанчынай. Ось, яна мне дала значыць гатовы ліст. І ў гэтым лісце вельмі нармалёвым языком напісан запрос у донарам, хто дае грошы кабінету Ціханаўскай. І, по-моему, яшчэ камусьці там 5 или 6 донараў. Вось. І што я думаю, што я адзін, калі буду пісаць гэтыя пісьма, адсылаць, гэта будзе не тое. Вось, таму я прапаную, давайте, может быть, 5-10, хто там, я асабліва там, ну, амерыкосы, яны такі больш там рухавыя, давайте аб'яднаемся, ну, блин, херовае слово, давайте, значыць, дзеля гэтай цэлі зробім такую супольнасць і падпішемся, там, ну, будет нас хотя бы 5 чалавек. Можаць потым яшчэ далучацца там іншыя групы, таму што калі гэта не атака, на структуру, это просто показание того, что люди цікавятся, что люди незадоволены непразрыстасцю и что надо празрыстасць. Вось, тому что калі мы сами у своей бурбалцы будем варыться, ну что там спонсоры скажут, ну что там, там кто-то какой-то дед бородатый там что-то говорить, гэта кому гэта цікава. А калі будут приходить им на пошту листы регулярно, то, магчыма, яны павярнуцца да нас тварам і так будзе. Так, сябры, ну што, дзякуй вялікі вам за тое, што былі са мной сёння. Ну вот, кватэра. Не, я просто, не, я не кажу, што маман ні пры чым, я кажу, што яна не павінна адказваць за сваіх этих. То, что калі они накосячили, скажу шчыра, что я ввогуле думаю, что зараз і ввогуле і ўвесь час у беларускія дымсілы подтягиваются самые адмоўныя люди, самые, ну я бы сказал, смецця. Ну прабачьте мне, блин, за то, что я такі рэзкі, потому что вы же сами разумеете, их никто не за іх ніхто не ведае, за іх ніхто не галасуе, іх падцягвае света. Зараз падцягнуліся гэтыя забуга, все эти щегельские, бля, ну там целая толпа народа. У Латушка в этом в корпорации, в его там же, блядь, одни чиновники. И это, блядь, баба, это блогерша, как ее, бабка это, блин, хотя я тоже уже дед на, как ее, Ханевич, которая там, блядь, за Лукашенко топила, блядь. Да, да там вообще, там вообще все, то есть собран самый мусор, собран для того, чтобы, блядь, чтобы мы тут просто остались навсегда в этой, чтобы уже давно все сбито, короче, весь запал революционный сбит. Ось, на жаль, конечно, вельмі шкада. Но так было трэба ім, этим. И латушки эти были для этого потребны. Этот Брухан, дарэчы, мне сказали, ну ладно, завтра у меня будет эфир с вирусом, сябры. Долучайтеся, мы завтра будем разгонять эту украинскую тему, хотя я вам сегодня уже там типа рассказал, но там больше приведу. Я вам
у тэлеграм-канале гэты ліст, вось. Ну і буду пісаць там каму-нікаму ў лішку. Ну я просто хачу, калі вы тут, калі вам за гэта, ну калі вы там ад офіса, ну ведаеце, потому что некаторыя там кажуць, мы ад офіса залежым, там нам зубы не вставят. Ну кому хто так, то пускай. Вот сейчас дадим. Блин, заходил ко мне в этот Романов. Ну, он такое какое-то пытание задал цікавое, да, ну я вообще не понял. Вот. Все, тады, сябры, да пабачэння. Дзякую, што былі разам са мной. Все тады, Паше Северынцу пожелаем поспехов, каб ён прадаў у Беластоке ўсе экземпляры сваёй кнігі, ну і напісаў новое. Ну, да пабачэння. Жыве беларус, Боже храни Америку, слава Украине и, конечно, нех жыве Польска, вспанялый край. До завтра.